Прывітанне, мы пачынаем нашу жывую тэлетрансляцыю, прысвечаную святкаванню Дня волі. Для вас у студыі працуе Віталь Цыганкоў, і сёння нашы тэлекамеры будуць у двух месцах: у парку Янкі Купалы і каля метро Акадэміі навук. Але спачатку я раскажу пару слоў пра Дзень волі. 25 сакавіка 1918 году Рада Беларускай Народнай Рэспублікі прыняла трэцюю устаўную грамату, якой объявила про стварэнне свабоднай і незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. З тых часоў для многіх нацыянальна арыентаваных дэмакратычных грамадзян Беларусі 25 сакавіка гэта найважнейшае нацыянальнае свята. І традыцыйна ў гэты дзень вось ужо 25 гадоў у Менску адбываюцца масавыя шэсці і дэманстрацыі нацыянальна-дэмакратычных сілаў. І менавіта з гэтых падзеяў мы сёння будзем весці нашу жывую тэлетрансляцыю. Але спачатку, перад включэннем нашых тэлекамер, мы паразмаўляем з маім калегам з Прагі Сергеем Наунчыкам пра значэнне гэтага свята. Сергей, вы з намі на сувязі. Добрый дзень. Сергей, ну і напэўна, сапраўды, як я ўжо сказаў, варта пачаць нашу размову з таго, што, на вашу думку, азначае Дзень волі 25 сакавіка для Беларусі. Мне падаецца, што гэты дзень 25 сакавіка 1918 года, калі была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, сама БНР утварылася крыху раней, гэта самы важны дзень у нацыянальнай гісторыі апошніх стагоддзяў. Мне цяжка з нечым яго параўнаць, я яго толькі магу параўнаць з выданнем Бібліі з Карыны, ну і з 25 жніўня 91 года, калі ўжо была абвешчаная рэальная незалежнасць. Але вось менавіта тады, у 18 годзе, у сакавіку, адбылося тое, што дало фактычна існаванне Беларусі. Спачатку БССР, бо БССР была утвораная, як мы ведаем, у адказ на стварэнне БНР. Бальшавікам прыйшлося гэта рабіць. Ну і вось гэтая ідэя незалежнасці, яна перадавалася з пакалення ў пакаленне. У тым ліку значную ролю адыграла і Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, якая дзеяць у эміграцыі. Між іншым, Беларусь гэта адзіная еўрапейская краіна, якая мае ўраду выгнання, функцыі гэта выконвае Рада БНР. І аж да 91 года, калі 25 жніўня 91 года пад уплывам некалькіх дзесяткаў тысяч людзей на плошчы апазіцыя БНР дамаглася вось гэтай незалежнасці. І мы ўжо 25 гадоў жывем у незалежнай краіне. Многія з нас яшчэ не усведамляюць, наколькі гэта важна, а тым не менш ёсць жа нацыі, якія... Ну, Беларусь, канешне, мы бачым, што зусім яшчэ не тая дзяржава, якой бы мы хацелі яе бачыць. Яна яшчэ не дэмакратычная, яшчэ парушаюцца правы чалавека. Але вось ведаеце, Віталь, у свеце ёсць народы, якія дзесяцігоддзямі змагаюцца за незалежнасць, якія паклалі дзесяткі тысяч жыццяў толькі в адным 20 стагоддзі. Я назову курдаў. Курды пагадзіліся б на якую заўгодна форму дзяржаўнага лада, дэмакратыю, недэмакратыю, абы толькі была незалежная дзяржава. Вось мы незалежную дзяржаву маем. Беларусь далейшая, я перакананы, рана ці позна прыкладзецца, і тое, што мы маем незалежную Беларусь, вось гэта пачатак быў тады, у той дзень 25 сакавіка 18 года. Сергей, ну вось дасюль працягваюцца даволі актыўныя дыскусіі все гэтыя гады, як варта адзначаць 25 сакавіка Дзень волі. І кожны, магчыма, выбірае свой шлях, хтосьці ходзіць на канферэнцыі, хтосьці літаральна адзначае гэта як сямейнае свята, можна сказаць, з куфелем піва, з сябрамі, но многія прыходзяць якраз на масавыя акцыі, шэсці і дэманстрацыі ў гэты дзень. Ці ёсць тут нейкая супярэчнасць, калі свята, все-таки мы, многія у Беларусі, выходзім пратэставаць супраць існуючай улады? Я думаю, Віталь, няма ніякай абсалютна супярэчнасці. Конечно, по вялікім рахунку, святкаваць гэты дзень мусіць быць выходны, гэта мусіць быць дзяржаўнае свята. Я перакананы, што калі-небудзь так і будзе. Што датычна цяпер, вось у цяперашні час, калі дзяржава, улада
абсолютно не надае ніякай увагі сапраўднай гісторыі. У нас гісторыя пачынаецца, у Беларусі маю на увазе, з 41-го ці там 45-го года, ну а ўжо поўная гісторыя афіцыйна пачынаецца з 94-го, калі быў абраны Лукашенко, што, конечно, не так, шмат стагоддзяў у Беларусі. Кожны можа святкаваць, мне здаецца, так, як ён хоча. Просто я хочу сказаць, што, конечно, масавыя акцыі – гэта напамінак не толькі сваім суграмадзянам, што Беларусь жыве, але і всяму свету, што Беларусь жыве. Я скажу, што менавіта з Дня волі, з адзначэння гадавіны БНР 24 сакавіка 96-го года пачалася знакамітая Менская вясна, якая, на маё перакананне, спыніла, перашкодзіла планам анексіі Беларусі, тым планам, якія распрацоўваў Крэмль і на якія быў згодны Лукашенко, жадаючы, так сказать, замяніць хворага Ельцына ў Крамлі. Людзі выйшлі, дзесяткі тысяч людзей выйшлі на вуліцы, і гэта спыніла аншлюз. Таму вось вам адказ, наколькі важна выходзіць на вуліцы, але, конечно, гэта таксама і свята, сямейнае свята, прыватнае. Тут ужо, конечно, кожны можа азначаць яго так, як ён хоча. Дзякуй, Сергей. Такім чынам мы бачым, што 25 сакавіка не толькі стала гістарычным днём, гістарычным фактам, а нават само адзначэнне 25 сакавіка у Менску, як расказаў нам Сергей Наумчык, ужо стала само гісторыяй. Ці стане нейкім гістарычным сённяшні дзень, а менавіта адзначэнне Дня волі сёння, мы даведаемся з тых падзеяў, якія будуць асвятляць нашы карэспандэнты і нашы тэлекамеры. Як я вам уже казаў, першая наша тэлекамера зараз знаходзіцца ў парку Янкі Купалы, дзе на чале з Міколам Статкевічам людзі збіраюцца прывнесці кветкі да помніка нацыянальнаму паэту. І зараз мы падключаем Александру Данько, нашу корэспандэнтку, якая знаходзіцца якраз у парку Янкі Купалы. Вітаю, Віталь, вітаю студыя, вітаю ўсе гледачы беларускай службы радыё Свабода. Мы ў прамым эфіры, сапраўды, каля помніка Янкі Купалы, куды заклікаў прыйсці Мікалай Статкевіч, і адсюль пачнецца святкаванне Дня волі. Сёння 25 сакавіка 2016 года. Гэта трошкі зменены сцэнар, а можна хтосьці нават скажа, што гэта радыкальна зменены сцэнар, таму што мы звыклыя ўжо некалькі гадоў, што святкаванне пачынаецца ад кінатэатра Кастрычнік, і пасля людзі ідуць на плошчу Бангалор. Але сёлета па закліку Мікалая Статкевіча гэта адбудзецца трошкі па-іншаму. Вось вы бачыце, што тут сабралася, я думаю, што больш за 100 чалавек ужо. І ёсць, канешне, прадстаўнікі міліцыі. Я ўжо заўважыла, што тут ёсць і начальнік Менскага МАПа спадар Балаба, і ёсць ужо тут і майор Грышченко, вядомы нам. Не сказаць, каб праваахоўныя органы тут моцна кагосьці турбавалі, што да людзей вельмі шмат моладзі, вельмі шмат ужо людзей з кветках, якія адгукнуліся на заклік Статкевіча, і таксама прадстаўнікі беларускай апазіцыі, нашай палітыкі ўжо тут, і Мікалай Статкевіч з'явіўся тут за 20 хвілінаў, я думаю. У нас была магчымасць з ім трошкі пагаварыць, і мы ведаем, па якім сцэнарыі будзе адбывацца бліжэйшая гадзіна святкавання. Віталь, у вас ёсць пытанне? Так, і Александра Калі не сакрэт. Вядома, што Мікола Статкевіч любіць нетрадыцыйныя крокі, ён заўсёды вылучаецца сваімі дзеяннямі з нейкіх такіх, скажем, традыцыйных схемаў. Ці ёсць ужо у вас, вось, скажем, гэтае разуменне, якой будзе святкаванне ад Міколы Статкевіча? Я таксама думаю, што спадар Мікола не сказаў мне ўсяго, і было б добра, калі б мы развярнулі камеру і пабачылі, як падыходзяць людзі, таму што людзей сапраўды становіцца больш і больш. А вось тое, што распавёў спадар Мікола нам перад пачаткам. Спачатку, значыць, мы ускладаем кветкі каля помніка Янкі Купалы, сказаў спадар Мікола. Пасля тут, магчыма, адбудзецца мітынг, і далей калона рушыць па праспекце. Магчыма, мы спынімся каля помніка Якубу Коласу таксама і дойдзем да кінатэатра Кастрычнік. Гэта да месца збору звычайнага, традыцыйнага на Дзень волі. Я таксама задала спадару Міколу Статкевічу пытанне, ці пойдзе ён на Бангалор. Ён
дакладна сказаў мне, што не, ён сам на Бангалор не пойдзе. Таму як будзе развівацца далей гэтыя падзеі, будзем глядзець. Ну вот так, калі ласка, сапраўды паглядзіце, што людзі падыходзяць з кветкамі, вельмі шмат журналістаў. Як звычайна, вот людзі разгортваюць сцягі, вялікія і маленькія. Што да палітыкаў, то так, яны сапраўды ўсе тут ёсць. Ёсць і Анатоль Лебедька, ёсць і Мікалай Статкевіч, ёсць Павел Севярынец, ёсць грамадскія актывісты. Вот я бачу Паўла Вінаградава. Таксама вось нас ужо здымаюць традыцыйныя удзельнікі усіх 6, гэта аператары ў цывільным. Спадар Віталь, ёсць яшчэ пытанні да нас? Так, Александр, вы ведите репортаж, у вас выдатна атрымліваецца, зараз даем вам больш волі, і вы можете по ходу гэтага рэпартажа каго-нибудь з прыкметных людзей ці са звычайных людзей, так званых, спытаць, чаму яны сёння тут, чаму яны прыйшлі, што яны чакаюць ад святкавання Дня волі, мы бы хацелі гэта паслухаць. Дзякуй, Віталій, абавязкова выканаем гэтую просьбу. І цяпер мы працягваем трансляцыю святкавання Дня волі ад помніка Янкі Купалы. Вы бачыце, колькі людзей ўжо стала больш, літаральна за хвіліны. Людзі падыходзяць і падыходзяць. Вот побач з намі, напрыклад, апынуўся традыцыйны, как я уже казала, удзельнік такого кшталту імпрэзаў, чалавек, які сябе не называе аператару цывільным. Я таксама да пачатку мітынгу падышла да прадстаўнікоў менскай міліцыі, а тут быў кіраўнік менскага АМАПа спадар Балаба і вядомы спадар Грышченко. Яны сказалі, што каментароў даваць не будуць, а вот цяпер, відаць, ужо нашыя палітыкі рухаюцца ўскладаць кветкі, і мы таксама побачым. Спадар Мікалай, Радыё Свабода ў прамым эфіры. Павіншуйся з Днём волі. Я віншую ўсіх беларусаў з нашым галоўным нацыянальным святам, днём, калі беларусы заявілі пра тое, што яны нацыя, народ і што яны хочуць мець сваю дзяржаву. І тое, што было зроблена ў 18 годзе, нарэшце спраўдзілася ў 91-м. Але зараз гэта патрабуе пацвярджэння, бо зноў наша незалежнасць знаходзіцца пад пагрозай. Але нас зноў больш ніхто не загоніць у гістарычнае бяспамятства, як гэта было раней. І сведчанне гэтаму людзі, якія знаходзяцца на гэтым месцы. Са святам вас! Спадар Мікалай, вы ўжо паламалі адзін раз сцэнар, сказалі прыходзіць да помніка Янкі Купалы, а не да кастрычніка. А што далей будзе, раскажыце? Да кастрычніка дойдзем. А дзе вашыя кветкі? Жонка недзе тут павінна быць. Даручна кветкі ж это жанчыне, яна павінна была, мела заданне паставіць машыну і прывезці кветкі. Чакаю, акцыя не пачнецца. Дзякуй вялікі, гэта Мікалай Статкевіч, кажа, што мы чакаем Марыну Адамовіч, пакуль яна прынясе кветкі. Вось ужо ёсць спадарства, якое прынесла і кветкі, і сцягі. Добры дзень. Чаму вы тут? Свята, Дзень волі, Дзень незалежнасці, адраджэння нашай Беларускай Рэспублікі. А скажыце, калі ласка, вот мы ведаем, што Дзень волі святкуецца ўжо вельмі-вельмі даўно. Можаце згадаць свой самы прыкметны дзень волі за ўсе гэтыя гады? Самы прыкметны дзень волі у Маладзечне быў у 95-м годзе. Што там такога адбывалася? Мы самі з Маладзечна, так, было шэсце, было вельмі прыгожа, выходзіў народ, амаль што людзей было вельмі шмат, і ўсе былі з кветкамі, з нацыянальнымі сцягамі, і ўсё было прыгожа і цудоўна. А цяпер вы прыязджаеце ў Менск святкаваць Дзень волі? Прыходзіцца святкаваць у Менску, таму што не так шмат зараз збіраецца, але хто збіраецца, ўжо сюды едзе. А што у вас на плакаце, можете паказаць? Дзякуй вялікі. Вы можете назваць сябе? Магу. Александр Панамароў. Голуб Андрэй. Гэта былі спадары, якія прыехалі з Маладэчна святкаваць Дзень волі ў Менск. Кажуць, што ў Маладэчне не так шмат людзей, а вот мы можам зараз пабачыць, колькі людзей сабралася тут на заклік Мікалая Статкевіча ускласці кветкі да помніка Янкі Купалу. Вось там ужо, як звычайна, пад помнікам у нагах
у песняра ўжо уладкаваліся фотографы, маладыя людзі упрыгожаныя, можна сказаць, сцягамі. Я думаю, што трэба рухацца бліжэй да помніка, і там ужо пачнецца ускладанне кветак і пачнецца мітынг. Вот мы бачым Вольгу Мікалайчык, традыцыйную удзельніцу ўсіх нашых мерапрыемстваў. Таксама Марына Адамович, спадарыня Марына. Радыё Свабода ў прамым эфіры. Можна ўзяць у вас каментар? Дазвольце вам дапамагу. Гэта ўсе кветкі, якія вы прынеслі? Не, чаму не. Просто гэта мае любімыя, самыя першыя веснавыя кветкі. Я думаю, што песняр беларускай волі, песняр беларускай вясны заслужыў і такія кветачкі таксама. Яны самыя веснавыя, якія я ведаю. Спадарыня Марына, жонка Мікалая Статкевіча, гэта тая самая асоба, без якой, як сказаў нам ужо спадар Мікалай, не пачнецца мітынг. Скажыце, калі ласка, чаму? Чаму затрымалі мітынг? Хіба яго затрымалі? Ён пачынаецца абсалютна своечасова. Просто ў мяне былі ўсе астатнія кветкі, мабыць, я так думаю. Дзякуй вялікі, там ужо пачынаюцца падзеі. Са святам вялікім, са святам Марына. Там ужо пачынаецца мітынг. Давайте парушым трохі бліжэй. Пакуль будуць прамаўляць палітыкі, пастараемся не перарываць вас. Мікалай Статкевич з мегафоном, лідар руху «Солідарнасць» Вячеслав Сіўчык і Павел Севярынец. І хутка мы пачнем наше святкаванне. Бачым, што мітынг якраз пачынаецца з таго, што палітыкі выстроились на постаменте. Таксама, калі вам відаць, звярніце ўвагу на хлопчыка з плакатам «БНР паўстала без дазволу Мінгарвыканкама». Все ж таки моладзь стараецца укрэатывіць гэтае святкаванне. Хлапец стаіць справа ад Паўла Севярынца. І, як заўжды, вельмі шмат журналістаў, вельмі шмат фотографаў, якія стараюцца паказаць літаральна кожную хвіліну таго, што адбываецца, кожны момант. Яшчэ кагосьці чакаюць. Я так само думаю, потому что заблукали деньги на дату, что кольки завтра докладно подчас. Шановні сябры, сёння вялікая дата ў гісторыі нашага народа. Гэты дзень, калі беларусы пасля перыяду гістарычнага беспамятства нагадалі свету пра тое, што яны нацыя, што яны народ, што яны хочуць незалежнасці. Незалежнасць! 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 Сябры, віншую вас з нашым вялікім святам. Зараз мы пачынаем нашу святочную акцыю. Зараз, я думаю, што кожны з палітычных лідараў, якія тут прысутнічаюць, звернецца да вас, каб павіншаваць вас са святам. Потым адбудзецца ўскладанне кветак, і пасля гэтага мы пройдзем па праспекту, галоўнаму праспекту Беларусі да помніку другому нашему нацыянальнаму генію Якубу Коласу, а потым на дазволенае месца, дзе гэты рэжым дазволіў нам збірацца. А там вы будете ўжо вырашаць, як вам там быць далей. Для мяне свята скончыцца каля кінотеатру «Кастрычнік». Зараз слово мае лідар беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец. Добрый день, дорогие белорусы! С
Днем воли! Дякуй Богу, день сегодня светлый, ясный, сонячный. Дякуй вам, тыя, кто не побоялся. Дорогие сябры, у белорусской мове воля означает и свободу, и рашучесть. Это одна з немногих моваў свету, якая об'єдновує поняття, так необходные нашему народу. 22 годы эту країну спробовали утоптать у бруд. Уже хутка 100 годов, як розные приблуды спробовали перетворить нашу родиму у один суцельный колгас, у яким бы кіравали от балды, у яким были б только свинофермы, червоные кутки, бригадиры и люди по колено у бруде. Але гэтаму не бывать. Советский Союз развалился. Российская империя разваливается. И час Лукашенки уже проходит. Беларусь ніколи не будет колгасом. Дорогие сябры, День воли 25 соковика для многих християнов, для католиков, протестантов, гэта яшчэ и день добравешчання. Калі Бог сказал Марии, что у яе народится збаўца свету Иисус. Так и сталася. Таму гэты день надзвычай светлы. И тому гэта день тых, кто верить. Калі мы будем верить, мы пераможам. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Верим! Можем! Пераможем! Верим! Можем! Пераможем! Верим! Можем! Пераможем! А зараз слово має лідер руху «Разом» Вячеслав Сивчик. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Шановные, дорогие родные люди, сегодня великое свято. Сегодня день воли. Воля! Воля мацней прыгона. Нас всех, белорусов, улады, думаю, что загнали навечно в прыгон. Тое, что мы змиримся, что нема права, то, что нема тут законов. Мы, белорусы, які имели колись в Европе одну з самых перших конституций, у яких ментальности повага до закона. Это у нас. А лишь влада отдельно от белорусского народа. И она живет по своих законах. И она спробует незаконно притягнуть тех людей, которые не боятся сказать самое головное сегодня. То, что хотели наши попередники в 1918 году. То, что белорусы мусят быть господарами на своей земле. То, что белорусы повинны жить не так, как зараз скажет влада, бедно лишь недолго, а заможно. Это будет, коли белорусы будут господарами своей хати. Это будет таки час. Любой прыгон заканчивается. Закончится и гэты прыгон. И великий вам дякуй, бо есть речи больш важные за волю. Это люди. Великий вам дякуй, люди, бо на вашей особистой мужности сьогодні і тримається Беларусь. Не на гэтых, які давно бы здалися, а тое, что есть нация, тое, что есть белорусы. Это правда сегодня наше свято. Это правда сегодняшний наш день воли. Бо этот день воли давно был выпукатыван на менских улицах. Ни одной белорусы показывали, что они давно готовы взять отказность в свои руки.
Еще раз вам вельми великий дякуй. Пам'ятаємо основне. Будуть події. І треба сподіватися на те, що ми виграємо. Бо ми віримо в Бога, віримо в перемогу, віримо в Білорусь. Бо Білорусь була, єсть і буде. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Посадим Лукашисту на Володарську. Кіраўнік Об'єднаної громадянської партії Анатоль Лебедько. Добрый день, шановные! Мы сегодня казали про дресс-код, тому мегафон сегодня бел, червоно-белый, но и подобное до этого. Решение белорусской проблемы находится вот тут, у Минску, а не у Москве, не у Брюсселі чи у іншій країні. І білоруси мусять зрозуміти, що сюди не приїде бригада будівників світлої будучині. Гэта наша з вами адказнасць. День волі і воля – гэта ў першую чаргу адказнасць. За сябе, за свою сям'ю, за свою краіну. Калі яна ёсць у сэрцах людзей, то тады будуць і перамогі. Маленькія і вялікія. Я перакананы, что белорусы, громадяне Беларусі, достойныя лепшага. Яны достойныя жыць у еўрапейскай краіне. Але ўсё залежыць ад нас. Сённяшняя сітуацыя мне нагадвае, прабачце, вялікую яму, у якую вядуць сотні і сотні трубаў каналізацыйных. Яны ідуць з міністэрстваў, з урада, ад Александра Лукашэнкі. І як мы рэагуем на тое, што адбываецца вакол нас? Як мы рэагуем на пенсійную рэформу? Як мы рэагуем на жыроўкі ад балды? Як мы рэагуем на тое, што ўжо больш за 20 гадоў у нас няма права выбару? Вось цякуць з гэтых каналізацыйных трубаў на нас указы, дэкрэты. І толькі невялікая колькасць людзей гаворыць, нешта трэба рабіць. А астатнія кажуць, ну ведаеце, калі прынюхацца, дык звыкаешся, і можа так яно і трэба. Праходзіць час. Усё большая колькасць людзей, меншасць кажуць, што трэба нешта мяняць у гэтай краіне, бо гэтыя нечыстоты ўжо па калена. Але астатнія кажуць, ну можа пачакаем яшчэ крыху. Ужо палова людзей кажуць, давайте будем змагацца за сябе, за сваю годнасць. А другая палова кажа, а можа не ганіце хвалю, каб нам не захлынуцца. Дык вось выснова з усяго гэтага. Будучыня Беларусі залежыць ад нас, ад вас, ад тых, хто прыйшоў сюды, ад тых, хто сёння застаўся на сваіх кухнях. Толькі мы можам вырашаць, якія будуць святы дзяржаўнымі, якая будзе краіна. Все залежить от нас. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Указы, приказы, я вот. Такая колькость, что любит. Голосом, Пожалуйста. Дорогие сябры, зараз перед вами выступить былый кандидат на президента Республики Беларусь, народный поэт Беларуси Владимир Некляев. День добрый, со святом вас. Спасибо. Ось у гэтага хлопца вельмі хороший плакатик. Белорусская Народная Республика повстала без дозволу Мінгарвыканкаму. Молодчина, первое место, по-моему, на нашем сегодняшнем святе за гэты плакат. Я не буду вас агітаваць, у нечым пераконваць. Вы так перакананыя ў тым, што жыць у лукашэнкаўскай Беларусі тым жыццём, якім мы жывем,
больш нельга, бо гэта жыццё як бы не належыць нам. Як бы не належыць нам ні гэта краіна, ні гэтая зямля. Усё гэтае, як у таго Карабаса-Барабаса, нечыя лукашэнкаўская. Мы з вами хочам жыць у купалаўскай Беларусі. У той Беларусі, про якую Купала некалі сказаў, што ў ёй народ сам сабе гаспадар. Таму мы прыйшлі да помніка Янку Купалу. І я хочу вам прочитать верш, присвячены двум нашим национальным гениям, Купалу и Колосу, якія не толькі писали верши, а стварали нашу краіну, стварали Беларусь, стварали беларускасць на гэтай зямлі, якую усякая нечисть стараецца зараз растаптаць, але нічога ў іх не выйдзе, бо нет дазволу гарвыканкаму, нет дазволу адміністрацыі Лукашенку, а па волі Бога паўстала на гэтым куточку зямлі наша з вами Беларусь. Колас, Купала, у гэтых імёнах люлянку я чую, якую мне маці над светлай калыскай спявала. Колас, Купала, мелодию мовы славянской я чую, той мовы, якую огнями полили, да з попелу фениксом птахом яна повставала. Голос, Купала, я чую им звонкие гусли и гулкость той силы, якая в блинах сивых гусляров рокотала. Голос, Купала, и годность народа, что гордо повстала у им и кленчить пред ворогом не дозволяла. Голос, Купала, живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Со святом вас! Дякую Владимиру Прокоповичу за яркое выступление, правильно. Шановне господарство, мы працягваем свое змагання. Мы унікальная нація, тільки білоруси так заўсёды паважалі своїх продкаў, як ніхто з суседзяў. Нацыя — ты, хто жил на гэтай землі, хто жыве, як мы, на нашай беларускай судоўнай землі, і ты, хто будуць жыць на гэтай землі. На жаль, апошнім часам уже не будзе з намі ні відомого диссидента советских часов, який был в мордовских лагерях 63 по 73 год, Сергея Ханжанкова, не лидера радикального крыла Белорусского народного фронту Валерия Седова, який почал уже в новейшей истории спис политвязню. Давайте приспустим стаги. Давайте ушануем память всіх змагароў за Беларусь, якія змагаліся, пачынаючы з 25 сакавіка 1918 года, каб мы людзьмі зваліся. Хвіліна маўчання. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Зараз, у кого есть кветки, ускладите их до помнику нашего национальному гению. И после этого мы почнем наше святочное шествие по Минску. Мы пойдем до Якуба Колоса. Дякую. Так, митинг отбылся.
Спазніўся, нагадаю, што прынялі ў ім удзел Мікалай Статкевіч, Вячаслаў Сіўчык, Павал Севярынец, Анатоль Лябедька і Уладзімир Нікляеў. Ну, былі досыць традыцыйныя прамовы, з усяго абсталявання на ўсіх палітыкаў быў адзін гукаўзмацняльнік. Прыкметна, што, па-моему, Анатоль Лябедька прыйшоў са сваім гукаўзмацняльнікам. Цяпер людзі ускладаюць кветкі, вельмі складана пакуль падлічыць, колькі людзей прыйшло. І я вот таксама спрабавала ацаніць гэта з дапамогай сваёй калегай, называюць лічбы ад 300 до 700. І вот зараз, калі будзе калона выбудоўвацца, мы, можа быць, зможам лепш ацаніць колькі людзей. А мне насамрэч вельмі хочацца знайсці хлопца з такім прыкметным плакатам, на які ўжо звярнуў увагу і спадар Някляеў. Так? Так? Александра, так, наколькі зараз ужо плануецца пачатак шэсця, ці можаце вы сказаць, што ўжо ёсць нейкая пабудова калёны і наперад, напэўна, выходзяць тыя самыя палітыкі, якія прыйшлі, і трэба так разумець, што яны менавіта гэта шэсце і ўзначаляць? Так, вот літаральна ў гэтыя хвіліны людзі сталі рухацца ад помніка Янкі Купалы у бок праспекта, будзе выбудоўвацца калёна, і таксама, можа быць, будзе зразумела, колькі людзей прыйшло, таму што вельмі складана ацаніць, і мне тут называлі розныя лічбы ад 300 до 700 чалавек. І калі вы дазволіце, я таксама папрашу адказаць на нашы пытанні ў прамым эфіры Радыё Свабода маладога чалавека з вельмі прыкметным плакатам, настолькі прыкметным, што нават удзельнік мітынга, экс-кандыдат у прэзідэнты Уладзімир Нікляеў звярнуў на яго увагу з гэтага імправізаванага пастамента. Калі ласка, раскажыце нам, хто вы, чаму у вас такі плакат? Меня зовут Алекса Клименко, я дысидент. Я хожу апошнія паўгода на бальшыню мітынгаў, акцый, якія адбываюцца. Мой плакат мае вельмі просты пасыл. Наша ўлада нелегітымная. Наша ўлада самазваная. Пасля 96-го года і здзейсненага канстытуцыйнага перавароту яна не мае ніякіх легітымных паўнамоцтваў, штосьці нам дазваляць ці забараняць. І я сваім плакатам хацеў падтрымаць заклік Мікалая Статкевіча пра тое, што для таго, каб нам святкаваць нашы нацыянальныя святы, для таго, каб нам збірацца на мірныя сходы, нам зусім не абавязкова прасіць дазволы ў дыктатуры. Мы можам збірацца там, дзе мы хочам, і там, калі мы хочам. Гэта наша гарантаванае міжнароднае права. Дзякуй вялікі. А можаце распавесці трохі пра сябе, колькі вам год, чым вы займаецеся ў жыцці? Дзякуйце, самы лучший плакатик на то, что у меня. Молодцы. У вас таксама ёсць плакат? Живи, без проблем. Пару словаў пра сябе. Мне 26 гадоў. Я дысідэнт беларускі, леваліберальны нацыяналіст па сваіх перакананнях, гомасексуал таксама. І я проста зразумеў на пэўным этапе, што мой удзел патрэбны гэтай краіне, што удзел кожнага на вагу золата, і я не мушу заставацца ў баку ад асноўных падзей. Я думаю, што будучыні мне і разам з іншымі людзьмі удасца пераламіць сітуацыю да лепшага. Дзякуй вам вялікі. Віталь, калі ласка, давайце вашыя пытанні, мы спрабуем дагнаць калону. Так, Александра, якраз мы думаем, што трэба даць вам некалькі хвілін, каб вы маглі дагнаць калёну і апынуцца ў яе на чале. А таксама, калі будзеце это рабіць, гляньце, што там, ці чуваць, ці відаць прадстаўнікоў праваахоўных органаў. Ці яны толькі здымаюць, ці яны будуць неяк, ну, скажем, прадухіляць, каб калёна выйшла, можа быць, на ходнікі. Ну, карацей, пакуль вы даганяеце пачатак калоны, мы зачытаем некалькі паведамленняў пра тое, як сёння Дзень волі адзначаўся ў іншых гарадах Беларусі. Напрыклад, у гонар БНР у Лідзе адбыўся малебен за беларускі народ, бо на гарадзеншчыне традыцыйна актывісты дэмакратычных партый і рухаў адзначаюць Дзень волі. Адсталі, размаўляючы з цікавым удзельнікам святкавання Дня волі, калёна расцягнулася, і вот мы настолькі, ведаеце, адсталі. Можа быць, гэта дапаможа нам трохі вызначыць, колькі людзей прыйшло. Вот хвост калённы цяпер каля цырка. Для менчукоў, напэўна, гэта нешта кажа, а пачатак яе відаць ужо на мосце. Колькі сцягоў? Ну, відаць, з дзесятак сцягоў ёсць. Гэта
Не, напэўна, нават болей. Будзем лічыць, што 2 дзесяткі вялікіх сцягоў, і мы таксама бачым, што вельмі шмат людзі ўпрыгожылі сябе сцягамі, надзелі на сябе, ёсць чырвона-белыя стужкі, ёсць людзі з пагонямі, на торбах, на капелюшах. Папрасілі нас даведацца, што ў нас з супрацоўнікамі міліцыі і як яна, Так, Александр, не хочацца казаць, удзельнічае, но вот прысутнічае на гэтым святкаванні. Вось мы пабачылі зараз аператара, які звычайна здымаюць такого кшталту мерапрыемствы. Калона не выходзіць на праезную частку, і наколькі я магу меркаваць, машыны кіроўцы нават адмыслова пад'язджаюць бліжэй, каб разгледзець, што тут адбываецца. Александр, наколькі мы бачым з тэлетрансляцыі, акрамя гэтых аператараў, іншых прадстаўнікоў праваахоўных органаў в форме фактычна не відаць. Мы, во всяком разе, зараз спрабуем яшчэ знайсці кагосьці з дасведчаных удзельнікаў мітынгу, каб нам, хоць прыблізна сказалі, колькі чалавек прыйшло. Зараз, як ви бачите, прыгожага удзельніка мітынгу, не можам каля яго не спыніцца. Спадар Павел, можна задаць вам пытанне? Конечно, давайте. Так, ці вы можете ісці і адказваць, напэўна, не. Могу. Чего? Вы что? Я же могу. Я коли без детенка ходил на акции. Так, теперь пришли с детенком. Да, конечно. И представьте, коли ласка, что за детенок у вас, як звать? Он у вас сидит сверху, мы усё 3 гады, з іх 2 гады яна ходзіць на это свята. В принципе, яна ведае, за некалькі дзён мы з ёй абмеркавалі, што мы абавязкова пойдзем. Вот мы дасталі свой сцяжок. Увогуле, мне падаецца, што апошнія гады, скажем, увогуле фармат змяніўся вельмі, бо раней это была акцыя самая жорсткая, самая баявая акцыя году, самыя злыя міліцыянты былі. А зараз это свята. Свята, вельмі шмат людзей з дзецьмі прыходзіць штогод болей і болей, і мне падаецца, это вельмі правільна. Гэта ўжо не пратэст, гэта свята. Дякую, вялікі спадар Павел. У Евы можна што-нибудь запытацца? Я не ведаю, она может засмутиться, конечно. Паспрабуй. Добра, таму Ева, жыве Беларусь. Са святам, Ева. Ева трохі засаромілася, але, відаць, гэта 3-гадовы, пакуль што самы маленькі удзельнік. Я думаю, что есть еще молодейшие. Я чамусьці упэўнены, что ззаду нормально людей ідзе. Павел, а вот як досведчены удзельнік, ацаніце, колькі чалавек? Я думаю, что каля 1000, на мой погляд. Да. Так, увогуле без рекламы, это, по-моему, нормальный вынік, стабильный, там, 1000-1,5, як ходзіць на дзень волі. Правильно. Але я гляджу, что с кожным годом аудитория молодее, и это правильно, и выросло уже целое поколение тех, кто там не удзельнічаў у жорсткіх акциях. Ну и добра. Дякую, Павел. Так. Дякую, Александра. Мы бачым, што шэсце адбываецца даволі мірна, ніякіх эксцэсаў пакуль не відаць. І тое, што я ў вас ужо спрабаваў запытаць, ці як прысутныя прадстаўнікі праваахоўных органаў. То, што мы бачым з відэокамер, то проста людзей в форме зусім не відаць. Можа, яны дзе-небудзь стаяць глыбей ці далей. Ці такая атмасфера, што проста для удзельнікаў маніфестацыі яны не бачныя? Ведаеце, каб адказаць адным словам на ваши пытанні, я падказала сапраўды ніяк. Яшчэ раз нагадаю, што перад пачаткам мітынгу я бачыла кіраўніцтва менскай міліцыі каля помніка Янкі Купалы. Цяпер, калі паглядзець, няма нават даі. Ёсць супрацоўнікі, якія здымаюць на відэакамеры, але калі параўнаць з папярэднімі днямі волі, то іх і нават не так шмат. Віталь?
Так, в пачатку нашай трансляцыі вы, Александра, казалі, што у Міколы Статкевіча ёсць пэўны план. На гэты момант мы бачым, што людзі ідуць да плошчы Якуба Коласа і, магчыма, хвілін праз 5-10 ужо там апынуцца. Ці што-небудзь вам на гэты момант вядома пра далейшыя намеры ўдзельнікаў гэтай часткі святкавання Дня волі? Я мяркую, што з тых звестак, якія мне вядомыя, што каля помніка Якубу Коласу таксама калону спыняць. Магчыма, там таксама адбудзецца невялічкі мітынг, ці скажуць нейкія словы, і далей калона рушыць да кінатэатра «Кастрычнік». Там таксама спыніцца. І далей Мікола Статкевіч сказаў, што гэта ўжо на меркаванне ўдзельнікаў мітынгу. Сам ён на Бангалор не пойдзе і людзей не заклікае, але яны могуць выбіраць ці пайсці звычайным маршрутам. І таксама нагадаю, што вот толькі што гаварыла з грамадскім актывістам Паўлам Юхневічам, які ацаніў колькасць удзельнікаў мітынга прыблізна ў 1000 чалавек. Мяркую, што гэта сапраўды можа быць так. Віталь? То бок важна тое, што, як вы сказалі, гэтыя удзельнікі сённяшняга Дня волі пойдуць на Акадэмію навук, там, дзе збіраецца другая частка. Я нагадаю нашым слухачам, што другая частка збіраецца каля Акадэміі навук. Там была дазволена афіцыйнае месца уладамі, афіцыйнае месца збору. І такім чынам вот гэтыя людзі, якія на чале з Владзімірам Некляевым і Міколам Статкевічам, таксама прыйдуць на Акадэмію навук, і там, як мяркуецца, адбудзецца менавіта сустрэча гэтых двух частак. Калёна рухаецца па праспекце, не выходзіць, не парушаюць правілы дарожнага руху, людзі не выходзяць на праезную частку, нясуць сцягі. Вось там наперадзе разгарнулі і вельмі вялікі сцяг, якім проста накрылі удзельнікаў гэтага шэсця. Скандуюць незалежнасць, песні пакуль не спяваюць, звычайна песні спяваюць, пачакаем, можа быць там нейкі дым, нешта адбываецца. Ну, а пакуль працягваецца наша трансляцыя з праспекту Незалежнасці, дзе ідуць удзельнікі акцыі, я нагадаю, што Дзень волі ён святкуецца па ўсёй Беларусі. І пачала ўжо распавядаць пра тое, што на Гарадзеншчыне традыцыйна актывісты дэмакратычных партыяў адзначаюць Дзень волі, і сёння лідскія актывісты ушанавалі магілы дзеячоў БНР у Лідзе і Воронаве. Паводле Станіслава Судніка, кіраўніка мясцовай філіі ТБМ, у Воронава прыехала больш за 10 чалавек. Яны ўсклалі кветкі і запалілі знічы на магіле міністра абароны Беларускай Народнай Рэспублікі Кіпрыяна Кандратовіча. Нічога не кажуць гэтая група людзей. Зараз все ж таки паспрабуем даведацца, хто яны. Здымаць не будзем, але раскажыце, чаму вы выйшлі на Дзень волі? Без каментарів. Без каментароў. Таямнічая група людзей. Не буду выказваць свае меркаванні, хто гэта можа быць, але хлопцы і дзяўчаты вельмі маладыя хаваюць свае твары. І таксама хтосьці з іх запаліў фаер, але гэта вельмі хутка было спынена іншымі удзельнікамі. Зараз можам запытацца ў спадара Мікалая Статкевіча, як ён ставіцца да гэтага. Так? Так? Заклікае Мікола Статкевіч не спускацца ў пераход, а пераходзіць плошчу Перамогі, да якой ужо дайшла калона наверху. Дарэчы, цікава, што першым гэты заклік зрабіла жонка Мікалая Статкевіча Марына. І мы чуем, як аўтаматары вітаюць шэсця.
нават нягледзячы на то, што заклікалі прайсці не праз падземны пераход, уся калона на чале з Мікалаем Статкевічам зрабіла, відаць, метраў 15-20 адышла ад плошчы, каб перайсці вуліцу па нерэгуляваным, але абазначаным пешаходным пераходзе. Вот група маладых людзей, які хаваюць свае твары і маюць расцяжку «Воля народам, смерць імперія», ужо зрабілася такой, язве не самай прыкметным удзельнікам гэтага шэсця. Ну і зноў час ацаніць, колькі прыйшло людзей. Вось мы бачым пачатак калёны дайшоў да плошчы, і яна такой змеёй цягнецца. Анатоль Макаев, лідар прадпрымальніцкага руху. Паспрабуем узяць яго каментар. Спадар Анатоль, добрый дзень, Радыё Свабода ў прамым эфіры. Як вам гэты дзень волі? Добрый, святочный, надворье доброе. 98-я годовина незалежности белорусской державы, что у свете упершыню свету была обещана. Это сапраўды великое свято для белоруса. Тому добро, что у таким формате, как сегодня, белорусы за апошние годы добро его святкуют. Стараюся пытацца ў людзей, які самы прыкметны дзень волі быў з тых, на якіх вы былі? Для меня тяжкий был, коли молодь сбили с 7-8 года. Вот тут на проспекте Хабун был, на Козлова и на площади Якуба Колоса. Тогда сапраўды люди массово со стягами вышли святкаваць День воли так само. Ну, тогда были брутальные дни белорусского мапа с усіх регионов Беларуси. Сколько человек пришло, як думаете? Ой, я не ведаю. Ну, добре, люди подыходят и добре, что массово и зараз я бачу. Дзякуй вялікі. Анатоль Макаев, адзін з лідараў прадпрымальніцкага руху. Гэтага чалавека маглі бачыць на нашых трансляцыях з мітынгаў прадпрымальнікаў. А вот мы яшчэ бачым хлопца з украінскім сцягам. В прамым эфіры Радыё Свабода. Может быть, вы откажете на наши пытанні. Кто вы, чаму вы пришли на День воли и чаму менавіта з таким стягом? Стяг України, тому що Україна показала, як потрібно здобувати незалежність. І апошні події з Надією Савченко я підтримку. А хто ви, адкуль ви з Менску? Колькі вам год, чим займаєтесь? Да. Приехали от Смыслова з Могилева, и вы тут у Менску живете? Приехал з Могилева сьогодні. На День волі? Так. Дякую вялікі. Вось магіліўчанін, малады хлапец, які прыехаў адмыслова на Дзень волі і мае жоўта-блакітны сцяг Украіны у падтрымку, у тым ліку украінскай лётчыцы Надзеі Саўчынцы, якую асудзілі ў Расіі да 22 гадоў зняволення. Вось прайшлі палову дарогі і стала весялей. Людзі неяк больш актыўна скандуюць. А зараз, як мы ўжо і абвяшчалі, другая камера Радыё Свабоды працуе на пляцоўцы каля Акадэміі навук. Нагадаю, што гэта месца афіцыйнага збора, зацверджанага ўладамі сённяшняга мерапрыемства, адзначэння Дня волі. І там працуе наша карэспандэнтка Катерина Андреева. Катерина, вы мяне чуеце?
Так, Віталь. Што зараз адбываецца каля Акадэміі навук? Колькі людзей ужо прыблізна сабралося? Ці ёсць там прадстаўнікі кіраўнікоў дэмакратычных партыяў, якія і з'явіліся арганізатарамі гэтага шэсця? Так, Віталь, наўпрост цяпер для кінатэатра «Кастрычнік» сабралося для кінотеатра «Кастрычнік» сабралося некалькі дзясяткаў чалавек. Мы бачым, што ў асноўным гэта моладзь, таксама прысутнічаюць супрацоўнікі. Пакуль што палітыкаў і вядомых асобаў мы не бачым, аднак тут ёсць хлопцы з арт-сядзібы, якія стварылі вось такую цікавую інсталяцыю. Гэта вершніца і вершнік для ўсіх ахвотных сфотаграфавацца. Вось што адбываецца наўпрост цяпер ля кінатэатру «Кастрычнік». Мы ведаем, што яшчэ адна калёна мітынгоўцаў рухаецца да кастрычніку з боку помніка Янку Купалу. Віталь? Так, дзякуй, Екатерина. А скажыце, як вось, можа, тыя удзельнікі, якія ўжо сабраліся, ацэньваюць тое, што сёння як бы адбылося такое раздваенне, і частка удзельнікаў акцыі якраз ідзе сюды з плошчы Янкі Купалы. Як яны да гэтага ставяцца? Ці, можа быць, выказвалі яны свае меркаванні? Так, канешне, вось малады чалавек, які прыйшоў на акцыю да 98-х угодкаў БНР, зараз скажа нам сваё меркаванне. Скажыце, калі ласка, чаму вы прыйшлі менавіта сюды, а не да помніка Янку Купалу? Чаму адбылося такое расслаенне? Ведаеце, што я прыйшоў скажу сваю класу, там я не мог прыйсці тут ніхто раней, прыйсці менавіта да помніка. Наша моя скажу, што я вырашыў падтрымаць асноўную масу чалавек. Я прыйшоў зняць гэта свята, якое для нас, безумоўна, все значыць. Вось так людзі вырашылі прыйсці часткова да кінатэатра «Кастрычнік», часткова да помніка Янку Купалу. І мы спадзяемся, што у хуткім часе яны сустрэнуцца тут, каб адзначыць 98-е угодкі ўтварэння БНР. Віталь? Дякую, Катерина. Заставайтеся на сувязі. А зараз мы зноў пераключаемся на Александру Делько, якая зараз знаходзіцца сярод тых людзей, што ідуць ад помніка Янку Купалы да помніка Якуба Коласа. Там трамваи отсекают колонну. Зараз наши коллеги подходят. Спадар Миколай, чаму тут спыніліся на гэтым будынку? Тому что треба дать место, простору, каб те люди, яких отсекли трамваями, могли наблизиться до нас. А по-другому я тут могу сочеть за ситуацией. Тут добрый ганок какая-то, так что. А то, что тут гэта, ну, хай не почують так само. Паспрабавалі атрымаць ад Мікалая Статкевіча тлумачэнне, чаму спыніліся каля будынку Акадэміі міліцыі. Статкевіч кажа, што гэта выклікана тэхнічнымі прычынамі, што трэба аб'яднаць дзве часткі калоны, як першая частка, так і другая частка. Чакалі зялёнага святла, светлафора, каб працягнуць сваё шэсце. І зноў жа, калі цікава пра тое, як праваахоўныя органы назіраюць за мітынгам і за гэтым шэсцем, ну, не відаць гэтым разам не так заўважныя гэтыя людзі. Миколай Статкевич сказал, кто не пляскает, то и лукашист. Приношу прабачэнне, гэта сказал не Миколай Статкевич. Ось молодые люди разгорнули стяг и спынили калёну. Радыё Свабода ў прамым эфіры, ці можна задаць вам пытанне? Скажыце, калі ласка, да гэтага прагучаў заклік, хто
ляскаю той фашист. Кто это сказал? Это сказал кто-то с коммутатором. Окей, а вы кто? Скажите, коли ласка. Мы представители партии БНФ, и также мы представляем молодежь нашу гродненскую. Мы из города Гродно. Приехали отпраздновать этот праздник, выразить свое мнение против власти, высказать несколько слов. Поддержать людей, которые пришли на сегодня это свято. Вы приехали с Гродно миновито до Дня воли? Да, мы приехали с Гродно. Именно на праздник День воли. Дякую вялікі. Гэта дэлегацыя гродненскай партыі БНФ. А можна я вам задам от пытанне, якое мне цікава? А чаму по-беларуску не говорите? Потому что плохо в школе учился. Поэтому не говорю на белорусском мове. Дякую вялікі. Все впереди. Буду стараться говорить. Так. Я думаю, это не самое главное. Говорить на белорусской мове. Але я буду спрабаваць навучыцца до конца. Дякую вам вялікі. Гэта прадстаўнік гарадзенскай дэлегацыі. Паколькі ён сказаў, што з'яўляецца сябрам БНФ, то я таксама здзівілася, што сябры БНФ не гаворыць па-беларуску, а гаворыць па-расейску. І вось спадар паабяцаў, што абавязкова будзе гаварыць і па-беларуску. Вот у спадара Вячеслава Сіўчыка зараз запытаемся, якія ў яго ўражанні ад гэтага шэсця і ад гэтага дня волі. Спадар Сіўчык, вы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Вельмі прыемна, в першую чаргу, за магчымасць павіншаваць всіх беларусаў самым нашим найвялікім святам, днём волі, днём 25 сакавіка. Бачыце, які сёння добры дзень, светлы дзень. І гэтаму светлому дню ў Менску адпавядаюць святкаванне чарговай гадавіны Беларускай Народнай Рэспублікі. Таму, як зараз вас скандуюць, верым, можам, пераможам, верым тое, што вельмі хутка незалежнай еўрапейскай Беларусі 25 сакавіка будзе дзяржаўным святам. Жыве Беларусь! Дякую, спадар Вячеслав. Не магу не запытацца, як па-вашаму, колькі людзей прыйшло? Вот у гэтым шэсці колькі чалавек удзельнічае? Я нават не глядзел, таму мне цяжка сказаць, і лепш скажу, што яшчэ вельмі добра тое, што святкаванне Дня волі адбываецца не толькі ў Менску. Наша арганізацыя рабіла ўжо святкаванне Дня волі ў Варшаве, зараз адбываецца святкаванне Дня волі в Киеве, таксама нашымі актывістамі. І я вельмі удзячны калегам, которых не ведаю асабіста, якія праводзілі 20 сакавіка Дзень волі в Торонто. Асабліва мне было прыемна, калі наказалі пра плошчу Каліновска. Вялікі дзякуй. Дякую вялікі. Гэта быў спадар Вячеслав Сіўчык, лідар руху «Разам». Цяпер мы бачым, што шэсцем кіруе лідар БГД Павел Севярынец. Зараз я скажу, што ідзе адразу дзве тэлевізійныя трансляцыі сённяшняга дня волі. Адна камера паказвае калёну, якая ідзе ад помніка Янкі Купалы да помніка Якуба Коласу, і там працуе наша калега Александра Данько, а другая камера ў гэты ж самы момант паказвае тых людзей, якія збіраюцца на прызначаным месцы збора каля Акадэміі навук, і там працуе Екатерина Андреева. Таксама адзначу, што глядзець нашу тэлетрансляцыю вы зараз можаце на самых розных сетках. Гэта і на YouTube, дзе, зазначу, мы зараз ставім проста нейкія рэкорды па наведванню, па прагляду гэтай нашай тэлетрансляцыі. Таксама на сайце Беларускай Свабоды, свабода.орг, а таксама на нашай старонцы у Фейсбуку. Таким чынам, зараз мы працягваем нашу трансляцию и зноў звяртаем слово Александру Данько. У меня 2 детей, и, соответственно, мне пришлось прийти сюда, потому что я не согласна с этим статусом. И я хочу сказать, что мама, которая растит 2 детей, она не может быть тунеядцем, и я не хочу носить на себе это клеймо, и не хочу, чтобы мои дети точно так же говорили, что у них мама тунеядец. А папа у нас бывший индивидуальный предприниматель. Уся
весь кризис белорусской державы отбился на вашей семье, так? Целиком и полностью он отбылся на нашей, отпечатался на нашей семье. Мы не согласны со всеми, скажем, указами, правилами поведения в стране, скажем, обычных людей, правительства. Может быть, я что-то не так сейчас скажу, но действительно мы семья, которая уже долго, 15 лет, мы в совместной жизни, и все это время мы все время сталкиваемся с несправедливостью в нашей стране. И действительно очень устали от этого и хотим поддержать всех и говорить правду. И так как я сейчас тунеядец, муж безработный, мы ничего не боимся, и мы можем все говорить. Потому что много наших знакомых действительно боятся что-то сказать. Что они даже, получая зарплату 150-200 долларов, они хотя бы этого держатся, и то это в Минске. Потому что они знают, что они даже это потеряют, их выгонят, они останутся на улице, и все. Поэтому мы хотим за всех наших знакомых, за всех наших друзей, которые боятся все-таки выйти, что-то сказать, мы хотим за всех это все говорить. Может быть, ты что-то скажешь? Присоединяюсь полностью, да, и как бы просто все устали уже от этого. Невозможно же это терпеть, когда... Уже хуже просто некуда. Дякую великий. Ви з Менську? А? Ви з Менську? Да. Метро Уручье. Недалеко. Трошки пізніше зараз нам треба потлумачити нашим глядачам, що відбувається. Ми зараз поговорили з судовною сім'єю з Менську, і цікаво, що гэта молодая сім'я, на якой відбилися всі нові закони і укази, які прийняла білоруська держава у апошній час. Дзяўчына распавяла, што яна тунеядзец, ейны муж былы індывідуальны прадпрымальнік, і, можа быць, наша трансляцыя гэта таксама такая магчымасць для гэтых людзей быць пачутымі беларускімі чыноўнікамі. Таким чынам, вось гэтыя людзі, якіх запісала інтэрв'ю наша корэспандэнтка Александра Данько, паказваюць, што сёння на Дзень волі прыйшлі не толькі, скажем, палітычныя актывісты, якія традыцыйна ходзяць на такія акцыі нацыянальна-дэмакратычных сілаў, але і людзі, якія абураныя цяперашнім сацыяльна-эканамічным станам, якія відавочна не з'яўляюцца там актывістамі нейкіх палітычных партыяў. І гэта якраз вяртае да нашай дыскусіі, з якой мы пачыналі наш эфір, што такое 25 сакавіка. Гэта трэба адзначаць як свята ці пратэставаць супраць тых умоваў, якіх зараз знаходзіцца Беларусь. Глядзець у нашым эфіры ажно дзве тэлетрансляцыі ў адной. То бок мы ведзем рэпартаж из Якуба Коласа, из Академии наук. Да, и он просто стоял там, где была магчымасць для людей, где люди просто могли не зарыентавацца, ці можно там выходить на проездную частку, ці не можно. Вот помнік Якубу Коласу. Увосень Миколай Статкевич уже приводил сюда людей. Хлопцы впереди стали! Политики збираюцца непасрэдна каля помніка, люди становятся у кола. Я думаю, что тут таксама адбудзецца цяпер невялікі мітынг. Шановні сябры, мы зараз знаходимся ля помника другому нашему национальному гению, одному з тих, хто наближав нашу незалежність, хто робив все максимальне, как белорусы отчули себе нации. Это Якуб Колас. Дозвольте от ваше имя, я ускладу кветки по помнику нашему национальному гению. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Я навмысно не дочитал до конца той верш, присвяченный Колосу и Купалу,
каб дачитаць яго тут, каля помніка, яшчэ аднаму нашаму нацыянальнаму генію Якубу Коласу. Падобны на словы замовы, імёны, якімі Беларусь сваіх сыноў называла. Колас, Купала і грозна, сурова гучала іх слова, калі над зямлёю бяды навісала навала. Колас, Купала, яно ўздымала да зораў і ў нетры зямныя кідала. На вечныя векі вятры намялі курган вашай славы, народнай зямлі. Воля! Колас! Купала! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Рушили далей! Нести только поверьте, переходы не спускаться! Беларусь! Вельмі кароткі мітинг каля помніка Якубу Коласу. Далей спадар Някляеў, былы кандыдат у прэзідэнты 2010 года, прачытаў другую частку свайго верша. І на гэтым Мікалай Статкевіч даў каманду, запрасіў людзей рухацца далей і таксама не спускацца у падземныя пешаходныя пераходы. Ужо літаральна праз некалькі хвілінаў мусіць пачацца мітынг ці святкаванне для тых людзей, якія сабраліся каля кінатэатра «Кастрычнік» па традыцыйнай схеме, якой святкаванне Дня волі праходзіць у апошнія некалькі гадоў. І выглядае, што гэтая калённа трохі прыпозніцца. Цікава, ці арганізатары мерапрыемства каля «Кастрычніка» дачакаюцца. І як будзе адбывацца спалучэнне, уз'яднанне гэтых калёнаў. Малады чалавек з плакатам «Свабоду саўчанцы». Мы ў прамым эфіры радыё «Свабода». Будзем удзячныя, калі вы адкажаце на нашыя пытанні. Чаму вы тут? Што гэта за плакат? Ну, па-першае, я прыйшоў пасвяткаваць Дзень волі, бо мы, беларусы, заўжды былі вольны народ, але последние 20 гадоў гэта вельмі цяжка адчуваць. А па-другое, я прыйшоў падтрымаць надзею, бо я лічу, яна была асуджена з парушэннем правоў чалавека, і я лічу, толькі глупец не можа бачыць, што гэта дело сфабрыкавана. Дзякуй. Можете себе назваць? Дзяніс. Вы з Менску? Yes. Дзякуй вялікі, Дзяніс. Гэта удзельнік шэсці, які падтрымлівае надзею Саўчанку. Працягваем нашу трансляцыю і зараз звяртаем вашу увагу на нашу іншую тэлекамеру, якая знаходзіцца каля Акадэміі навук, дзе зараз збіраюцца іншая частка удзельнікаў сённяшняй імпрэзы, удзельнікаў Дня волі. І там працуе наша корэспандэнтка Катерина Андреева. Катерина, вы нас чуеце? Я маю надеюсь, что больше все так ведают словы. Все разом. Мы выйдем сильными родами. Катерина, ці чуеце вы нас? Мы чуем якраз гукі Акадэміі навук, але ці можаце вы выйсці на сувязь і пакаментаваць, што там зараз адбываецца, колькі людзей, што цікавага вы можаце нам распавесці? Докладно больше за 100 человек зараз присутнічають на кінотэатра «Кастрычнік». Мы чуем, что люди спяваюць гімн Беларускай Народнай Рэспублікі, мы выйдзем шчыльнымі радамі. І тут сапраўды ёсць святочная атмасфера, і ёсць шмат моладзі, пенсіянеры, таксама
ёсць людзі сярэдняга ўзросту. Можна сказаць, што свята яднала пэўную частку грамадства. Сёння ўжо на пачатку свята можна сказаць, што удалося дасягнуць такой мэты. Віталій. Катерина, мы бачым, што вядомы мастак Алексей Марышкін, відаць, прынёс свой чарговы мастацкі твор. Ці ён што-небудзь распавядаў пра яго, ці можаце вы сказаць нам, што там намалявана? Мы можем вам рассказать. Алексей Марышкін принес вось такую картину. Тут намаляваны, мабуть, гэта Путин. И зараз гаспадар Алексей нам поведомит, что тут позначено, что значит эта картина, этот твор. Это мой твор на антивоенную тематику супроть путинизма, супроть Путина, супроть зеленых человечков. То бок вы лічыце, што путинская Россия сегодня уяўляе собой небяспеку. Это не только я говорю. Что написал? Вось лічыць гаспадар Марышкін, што сапраўды путинская Россия уяўляе небяспеку для Беларусі. Мы бачым, што гэта адлюстравана ў ягоным творы. Тут зялёныя чалавечкі, якія дэсантуюцца на чужую зямлю. Віталь. Так, Катерина, дякую. А может быть, давайте попросим нашего оператора трошки зрабіць такі аглядны кадр, каб мы могли зарыентавацца, каб наши слухачы і гледачы паглядзелі, колькі людзей зараз знаходзіцца на Акадэміі навук. Вось такі агляд, калі ласка, наши шановныя гледачы могуць пабачыць, што дакладна больш за 100 чалавек зараз стаяць ля кінатэатру «Кастрычнік», ці нават 200, калі разам з журналістамі, таму што таксама іх прысутнасць вельмі значная. Аднак, мабыць, яшчэ не ўсе удзельнікі дайшлі да месца правядзення мітынгу, і людзі будуць падыходзіць, пра гэта па меншасці кажуць лідары і арганізатары мітынгу. Віталь. Дякую, Катерина. Таким чынам мы бачым, што все-таки выглядае, што большасць людзей, якія вырашылі сёння адзначыць Дзень волі ў Менску, адгукнуліся на заклік Міколы Статкевіча, бо з плошчы Янкі Купалы, ад помніка Янкі Купалы, разам з ім, з Владимиром Мікляевым, з Павлом Северинцем ідуць каля 1000 чалавек, і зараз некалькі сотняў прыблізна чакаюць іх на Акадэміі навук. Такім чынам, на больш важную, скажем, частку гэтай акцыі мы зноў пераключаемся, дзе працуе Александр Данько. Бегчы наперад і пабачыць, што там наперадзе. Вось, хоць і ззаду, але паглядзіце, як выглядае калённа, як выглядае шэсце, колькі сцягоў, колькі людзей. Сёння ўжо казалі ўдзельнікі пра гэта, але сапраўды ў Менску цудоўнае надвор'е. Так? Так? Таким чынам, з той часткай удзельнікаў сённяшняй акцыі, якія прыйшлі да помніка Янкі Купалы, працуе Александр Данько. І зараз мы ее запытаемся, ці ёсць нейкія пляны ў арганізатараў гэтага шэсця, што далей будзе адбывацца пасля прыходу да Акадэміі навук. Частку ўжо гэтай акцыі Мікола Статкевіч правёў, але далей, пасля месца збору на Акадэміі і сустрэчы з іншай часткай удзельнікаў, ці ёсць нейкія пляны, якія ўжо могуць быць агучаныя? У Міколы Статкевіча план застаецца ранейшым. Ён спыняе святкаванне Дня волі каля кінатэатра «Кастрычнік». На Бангалор ён не пойдзе. Гэта та інфармацыя, якую ён агучыў і для нас, і для ўдзельнікаў мітынга. Таксама мы пыталіся ў людзей, хто пойдзе на Бангалор, хто не пойдзе, калі калоны гэтыя аб'яднаюцца. Вельмі розныя у людзей меркаванні. Хтосьці мяркуе завяршыць свята по традыцыйным маршруце, пайсці ад Кастрычніка да Бангалора, а хтосьці ўсё ж такі кажа, што
ісці на Бангалор гэта ганьба, што гэта вельмі далёка, і таму больш святочна будзе спыніцца ў цэнтры горада. Віталь? Так, дзякуй. Ці будзе гэта вырашацца нейкім галасаваннем, ці проста, можа быць, сапраўды людзі, якія ўжо прайшліся даволі шмат па цэнтральным праспекце беларускай сталіцы, сапраўды ўжо палічаць для сябе, ну, скажам, ніжэй за патрэбнае ісці па нейкіх не самых цэнтральных вуліцах на плошчу Бангалор, і гэта будзе неяк вырашана агульным кансэнсусам, як вы лічыце? Пакуль не ведаю, магчыма, будзе і галасаванне. Як будуць падзеі разгорвацца каля кінатэатра «Кастрычнік», мы, канешне, усе пабачым, але таксама не думаю, што вот гэтае шэсце ад Янкі Купалы да Кастрычніка было нейкім выпрабаваннем для людзей, таму што людзі вельмі маладыя, з вялікімі амбіцыямі, з моцныя, дужыя. Калі яны захочуць пайсці далей, яны пойдуць далей. Такое маё меркаванне. Віталь? Дзякуй, Александра. Пакуль не будзем вас мучыць далейшымі пытаннямі, працягвайце свой рэпартаж, пытайцеся ў людзей, для чаго яны сёння прыйшлі, які ў іх настрой, што яны думаюць пра Дзень волі. Дзякуй, Віталь. Камеру, якая працуе каля Акадэміі навук, дзе таксама сабраліся удзельнікі сённяшняга святкавання, сённяшняга адзначэння Дня волі. Хто вже хоче повішувати усіх з гэтым цудоўным святом? Ёсць такія людзі? Вот просто ад свайго імя. Ёсць такія? Што? Эдуард Акулін. Калі ласка, падыходзьце до нас сюды. Падыходзьце. Я думал, что будет, ну, в общем, примерно как в России. Я думал, будет строй ОМОНа, будет строй ОДОНа, будет строй с МВЧ, и будут люди в штатском. Здесь есть только люди в штатском, и их практически мало. Ну, то есть, это все неожиданно, странно. Ну, в общем, слишком много людей, слишком мало силовиков. Люди, в общем, то, что они останавливаются на зеленый свет светофора, тоже странно. Ну, в общем, все неожиданно. Максим, а у России ведают, что у нас есть День воли? Нет, это... Я сейчас жалею, что я сейчас не иду с телефоном и не веду прямую трансляцию, потому что это невероятно. Они знают, что есть в Киеве что-то, вот, но они не знают, что есть здесь какой-то День воли, что есть люди, которые говорят по-белорусски, ходят с этими белорусскими знаменами, с гербом погони и так далее. Ну, это сенсация. То есть, ну, то есть здесь что-то существует. Кроме усов Лукашенко и молока. То есть, ну, да. А як вам бачыцца, гэта свята ці гэта палітычны мітынг? Ну, судя по лицам, это праздник, да. Дзякуй вялікі, гэта расійскі філосаф Максім Гарыноў, рэдкі чалавек, які разумее па-беларуску. Я спецыяльна спыталася ў яго, ці можна мне размаўляць з ім беларускай мовай. Ён сказаў так, і вы бачыце, цудоўна чалавек адрэагаваў на нашы пытанні. Цяпер бягом даганяем мітынг. Таким чынам, толькі што наша карэспандэнтка Александра Данько паговорила з даволі вядомым, асабліва в сацыяльных сетках, расійскім блогерам і філосафам Максімам Гаруновым, які падзяліўся сваім уражаннем ад сённяшняга дня. І вось цікава, напэўна, для нас будзе погляд збоку, і гэты погляд збоку адназначна заяўляе, што у яго было ўспрыняццё свята. Тое, што адбываецца, ён быў шакаваны, і для яго это відавочна свята. А зараз зноў пераключаемся на Акадэмію навук, дзе працуе наша телекамера. Налічыць зараз для кінатэатру «Кастрычнік». Веру будзе жыць заўсёды. Святло пагоні будзе сэрца нашай развязі. Жыве наш край, магутны і свабодны. Не старонная, ні святая зямля.
мікрафон і каб їхні голос почула ўся грамада на нашым свяце. Шановне господарство, ось там маладыя дзяўчаты, таксама яны, я думаю, творчыя, падыходзім да іх. Зараз мы падыдзем на іншы бок мітынгу, на іншы бок натоўпу і паглядзім, што адбываецца ля метро. Ну, чекаюсь. Цікавий плакат. Василь Быков, молодь БНР. Скажите, вы за БНР? Я сказала. А чому тут є? Чому молодь працягває святкувати угодки БНР, угодки створення БНР? Тому що День Великий – це найвеликше свято для нашого народу. Ми так само ми повинні шанувати наших письменників, усіх, хто робить нашу країну більш лепей. Так, шанувати усіх, хто створав білоруську культуру. Великий дякуй. А ми працягваємо нашу трансляцію. Будь ласка, сачыце на сайті svoboda.org або у нашому аккаунті Facebook. Послухаємо. Уже проспевали гимн новыми шильными родами, гимн ДНР. Вельми много символики. Для 300 человек стоять навпрост цяпер для кинотеатру «Кастрычнік» і працягваюць падыходзіць з боку помніка Янку Купалу. А мы показываем, называется для кинотеатру вельми много молоді. Сапраўды, я думаю, што і таксама вось мае равеснікі, моладзь, якая тут прысутнічае, яны думаюць, што гэта акцыя пратэсту для вот так. І хлопцы артыбаўцы намагаюць стварыць святочную атмасферу, стэнды, музыка, гуканні, спеўнічкі, цукеркі, ўсё-ўсё для сапраўднага свята. Аднак, конечно, прысутнічае і палітычная рыторыка, прысутнічаюць плакаты, лёгкі, сяклі вось сцяг незалежных профсоюзаў лунае над натоўпам. Гэта, конечно, пляска. І таксама сцягі Еўразвязу і кампанія «Еўрапейская Беларусь» і сцяг Украіны таксама можна побачить у святочным натоўпе. Задайте ваше питання, там людей зараз. Зараз каля 300 чоловік, можна сказати, з упевненістю, що це значно більше за 100 і за 200. Некоторые находятся напротив театра. А мы ведем для вас трансляцию не только у нашем аккаунте в Facebook, однако и на сайте svoboda.org. Ну вот цяпер, калі давялося прабегчыся паўз усю калённу, я думаю, што некалькі сотняў чалавек удзельнічае менавіта ў гэтым шэсце. Вось пачатак калёны ўжо вельмі блізка. Ось Уладзімір Някляеў, пакуль ён яшчэ не заняты, зараз мы паспрабуем даведацца ў яго, як яму гэты дзень волі. Спадар Уладзімір,
Господар Владимир, добрый день, Радио Свобода у прямом эфире. Як вам День воли? Гэты. Добрый день, бачите, Соненька. Бог послал. И людей послал, боских довольно много. Так что все, нібито поки що супадає. І там тие, хто послухмяно прийшов на місце збору, зараз зустрінеться з непослухмяними. Усі трошки стануть більш непослухмяними. І ми эту нам неподуладную поки що зграю скинем до дьявола. Ну вот, слухайте, дойдем до Кастрычника, и что далей? Далей мы не пойдем на Бангалор. Мы прошли по городе, калі была магчыма. Зараз, конечно, добра было провести некий концерт святочный, правда, с выступами наших музыкаў. А чему няма концерта? Ну, тому что где ты его будешь проводить? На сярод вулицы. На стадион не пустить, вот сюда, в Академию наук, тут зала, дарэчы, не кепская, не пустить, никуда не пустить. Так что, пакуль что, вельмі абмежаваныя магчымасці у нас для того, каб сапраўды адсвяткаваць. Мы зараз больш пратэстуем, правда, чым святкуем. І святы наши яшчэ паперадзе, пасля перамогі над сённяшнім рэжымам. Ці будуць палітыкі заклікаць не хадзіць на Бангалор? Ну так, зараз скажем, что мы туды не пойдем. Ну, может быть, нехто захоча у імпэце пройти еще далее, то мы пойдем с ними, конечно. Ну, коли такое желание надтамошное будет у людей. Ну, разогнались, бачите? Так что можете пойти. Дякую вялікі. Гэта Владимир Некляев, паэт, былы кандыдат у прэзідэнты. Распавёў нам пра тое, што адбудзецца цяпер каля кінатэатра «Кастрычнік», дзе калённа, якая сустракалася каля помніка Янкі Купалы, і вот нарэшце за гадзіну з нечым дайшла да месца традыцыйнай сустрэчы, будзе аб'ядноўвацца з тымі людзьмі, якія прыйшлі менавіта сюды, да кінатэатра «Кастрычнік». Цудоўныя дзяўчаты, ці можна вас асцярожна запытацца? Можно, так. Боимся. Мы боимся побудить ваши дзіця. Побудить. Мы спим у любых умовах и варунках. Скажите, калі ласка, что за свято сёння, і чаму вы сюды прыйшлі і ў такой прыўкрасным аутфіце? Сёння День воли, День незалежности, День обвящения БНР. Мы сюда ходим регулярно, правда, в минулом годзе вымушаныя былі пропустить этот день. Але тут у нас шмат сяброў, которых мы хочам побачыць, павіншаваць. І гэты дзень мы святкуем зазвычай кожны год, калі не атрымліваецца прыйсці і пасвяткаваць разам, то святкуем дома. Дзякуй вялікі, можете сябе назваць? Мяне зваць Інна Мудраченко. Вельмі прыемна, спадарыня. Якое ваше меркаванне наконт гэтага святкавання? Ну, святкаванне для мяне вельмі ўрачыстае, нават калі і не шмат людзей. Галоўнае, калі свята ў нас унутры адчуваецца. Вось. Таму я думаю, што нам трэба ўсім часцей выходзіць і, канешне, ўрачыста гэта свята святкаваць, каб паказаць, што мы ёсць, што мы хочам, каб наша краіна была незалежнай. Ну, напэўна, нехта пераадолее свой страх і далучыцца яшчэ да нас, калі бачыць, што нас тут сапраўды многа. Скажите, а адкуль бярэцца такі цудоўны парык? Гэта, напэўна, скажа вам спадарыня, которая ведае, адкуль бярэцца парык. Гэты парык мы ўжо адкапалі на цэнтры супольнасці. Он ляжыць там шмат гадоў. Хацелі адзець дзіцяці, але яна спіць, таму мы ўжо самі скарысталіся. Дзякуй вялікі. Цяпер пабачым, што адбываецца каля самога кінатэатра і што будуць рабіць палітычныя лідары, як яны будуць дамаўляцца паміж сабою, як яны будуць дамаўляцца паміж людзьмі, і як людзі самі вырашыць, куды ісці, ці заставацца тут, ці працягваць шэсці на Бангалор. Вось тут міліцыі ўжо болей, я думаю, гэта вы ўжо ведаеце з нашай трансляцыі ў Фейсбуку, а таксама на нашым сайце. І зноў не даюць узняцца на сходы. У гэтым ніякіх сюрпрызаў.
Пакуль наша корэспандэнтка Александра Дэнько зараз праходзіць самыя першыя шэрагі, дзе будуць лідары вырашаць, што рабіць далей. Я звяртаю вашу увагу, што, напэўна, на гэты момант якраз адбываецца кульмінацыя сённяшняй падзеі. Тая частка мітынгоўцы, якія прыйшлі ад помніка Янкі Купалы, прайшліся па цэнтру Менска да кінатэатра «Кастрычнік», зараз будуць вырашаць, як далей працягваць ці заканчваць сённяшнюю акцыю. Ці ісці на Бангалор, як это было прадугледжана папярэднім узгадненнем з уладамі, ці, можа быць, застацца тут і на гэтым закончыць, ці, можа быць, любыя іншыя варыянты правядзення акцыі. Магчыма, гэта вырашаць самі лідары, магчыма, будзе праведзена нейкае галасаванне сярод удзельнікаў. Зараз мы гэта пабачым, вы это ўбачыце ў нашай тэлетрансляцыі. Погано мати великого сусіда. Зворот до белорусского народу. Дорогие сородичи, 98 годов тому, ранечкой 25 сакавіка 1918 года на нашей земле отбылся суд. Поняволены, знеможены войной белорусский народ заявил, что от этого часу Белорусская Народная Республика обвящается незалежной и вольной державой. Сегодня Беларусь живе. Живе, дякуючи рашучости наших продков в 1918 году. Але так само, дякуючи життєздольності кожного з нас. 20-е стагоддзя было одним з найстрашнейших у истории человечества и особливо моцно потерпел наш край. Мы вытримали две чужие войны, шматликие спробы геноциду нашего народу, высылки, расстрелы, диктатуры, выгнание третины нашего народа в замежжа. Чужаки нищили нашу пригожую мову, нашу шматляковую культуру, нашу веру, наше почуття годності. Не глядячи на все это, мы выжили. Мы живем и живе Беларусь. Дорогие сородичи, припоминаю тяжкие часы, как бы не знеохвотились, как бы часом робимся больше осторожными, померковными. Это тому, что отчуваем, что нам треба их пережить. Сегодня, однако, хочу еще раз выказать вам свою веру, что мы досягнем тієї лепшої будущини, про яку ми маримо. Підтвердження нашої моці бачимо у зовсім недавній історії, коли 25 жнивня 1991 року білоруси здолели скористати шанец і відновили незалежність, здійснивши мару поколенням. І от уже чверть стагоддя наш край незалежний, хоча все ще не свободний. Але прийде час, коли будемо справді той незалежний, вольной державой, про якую марили наши дяды. Час, коли наш народ долучится до семьи заможных и поважанных европейских народов. Мы доказали, что варты этой поваги. Жадаю вам сегодня мужности и витривалости. Мы еще побачимся у вольной Беларуси. Моцно веру в это. И хочу, чтобы каждый из вас в это верил. Живе Беларусь! Іванка Сурвіла, старшиня Ради Белорусской Народной Республики. Слово мне дайте. Слово надається старшині партії Белорусского Народного фронту Олексію Янукевичу. Шановні люди, віншую нас усіх со святом незалежності, з Днем волі 25 сакавіка. Дякуючи батькам-заснавальникам БНР, белорусский народ займеў шанец быць гаспадарамі на сваёй зямлі. І сёння мы маем незалежную Беларусь. Не цалкам незалежную, на жаль. І пагроза для незалежнасці працягвае існаваць. Тысячы і десяткі тысячаў беларусаў, розныя пакаленні ахвяравалі свае жыцці у барацьбе за незалежнасць бацькаўшчыны. Таму, калі нехта кажа, што незалежнасць звалілася на беларусаў з неба, гэта няправда. И я хочу сказать, что мы с вами
павінны рыхтавацца і павінны быць гатовыя адстаяць нашу незалежнасць. Мы бачым, якія драматычныя падзеі разгортваюцца сёння в Украине. Мы повинны с вами выдатно разуметь и быть готовыми, что имперская Россия николи не погодится с европейским незалежницким выбором Беларуси. Коли пачнутся змены у нашей родиме, а яны пачнутся обовязково, коли народ скине ярмо диктатуры, мы повинны быть готовые так само оборониться от новых погрозов с боку Москвы. Тому нам важно гуртоваться, нам важно нести белорусскую идею, белорусскую думку сегодня усім нашим громадянам и суродзічам, как белорусский народ мог статься сапраўды гарантом незалежности своей державы. Это великая праца, але гэта и великий гонор. Тому я удячны кожному, кто сегодня сюда пришел святкаваць найвялікшае свято белорусов. Я удячны усім тым, хто нясе беларускую ідэю, беларушчыну сёння у людзі. І я веру, што абавязкова не можа быць па-іншаму. Наша ідэя пераможа, таму што яна сапраўды моцная, таму што яна грунтуецца на спадчыне тысячагоддзяў. Таму Беларусь жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Слово має старшиня Об'єднаної громадянської партії Анатолій Лебедько. Шановна громада, святом вас! Где ваши заробки? Их забрали дрозды. Где ваши пенсии? Их склевали дрозды. Где ваше право выбору? Их скрали дрозды. Где ваша европейская перспектива? Ее растоптали дрозды. Дроздуны в отставку. Сегодня мы можем констатовать, что у нас нет права выбору. Сегодня мы говорим, что нам потребен новый экономичный курс. Сегодня мы кажем, нам потребно европейское будущее. За 22 года Лукашенко и семья побудовали будущее для себя. 12 резиденций. Пождановичами заклали подмурок спецполиклиники для высших чиновников. Что дали людям? Что отримали сегодня пенсионеры, которые верили в доброго царя? Что отримали сегодня предпринимальники, которые так само говорили, прийде добрый царь, и он скажет, что робить дрянным боярам. У нас забрали головное право выбору и свободные сумленные выборы. У нас забрали экономичную перспективу. Сегодня никто не вирішить наши проблемы, а кроме нас, громадяне Республики Беларусь, мусять нести ответственность за себя, за свою семью, за свою будущее. За нас никто не зробить нашу справу. Только тогда, когда на улицу выйдут сотни тысяч людей, влада прислухается до нашего и вашего голосу. Только на улице, а не на кухнях, мы будем говорить правду, только тогда придут перемены в Беларусь. Со света вас! Живе Русь! Живе Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Зараз слово надається Олесі Макаєву, одному з лідерів Петропавлівського руху. Вітаю, сябри, со святом! Сьогодні є предпринимальники. Я веду ззаді нічого мегафон. Предпринимальники, отгукнитесь. Есть? Да!
Так, є сьогодні наш шмат. Наші акції присягуються, хлопці і дівчата. Наша боротьба не спинена. Зараз прийнято рішення атомного предпринимальників збирати підписи у Конституційний суд 50 тисяч, бо тільки такий формат дозволяє нам туди звернутися. Зворот по 222 указу буде подрихтований нашими предпринимальниками і експертами Конституційного суда. Будемо збирати спокійно підписи у красовику і травні. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Зараз я зачитаю дві резолюції. Перше, у підтримку білоруських предпринимальників. Ми, удільники святкування Дня волі у Мінську, підтримуємо потребування білоруських предпринимальників, прийняті під час мітингів на Кострищенській площі 15, 22, 28 лютого и коля Дома Ураду 14 соковика 2016 года. Наверяем удієздольність перемовної групи при Мінекономіки і підтримуємо пропанови по її розпуску і створенням на її місці нової, у склад якої необхідно включити предпринимальницьких лідерів, які будуть здольні відстоювати потребування предпринимальників, що були озвучені на вище названих мітингах у Мінську, а так само при проведенні протестних акцій предпринимальників у інших городах Білорусі. Ми закликаємо білоруських предпринимальників, проводимо акції надалі, як у Мінську, так і в інших городах Білорусі. Як не дозволяти владі знищити малий бізнес, треба мати можливість боронити свої інтереси. У цій боротьбі ви завжди можете розлічувати нашу підтримку. Разом переможемо! Живе Білорусь! Живе! Хто за? Підтримуємо резолюцію! Підтримуємо! Наступна резолюція вельми важна, як не було у нас людей по кримінальним переслідуванням, які змагаються за права людини. Свободу, резолюція, свободу Андрею Бондаренку і Михаилу Жемчужному. Ми, удільники святкування Дня волі у Мінську, лічимо кримінальні справи, узбуджені супроть свідомих білоруських правооборонців Андрея Бондаренка і Михаила Жемчужного політично мотивованими, а їх самих політв'язнями режиму Лукашенки. Ми закликаємо білоруських і міжнародних правооборонців визнати Андрея Бондаренку і Михаила Жемчужного політв'язнями і разом з нами потребувати їх визволення з Лукашенської тюрми. Ми вдячні Андрею Бондаренку і Михаилу Жемчужному за їх мужність і сподіваємося на активізацію білоруського громадства у оборону політв'язнів. Свободу політв'язням! Свободу! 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 Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Хто за эту резолюцію? Протягиваем руки. Разом. Дякую велике. Хто супроть? Лукашенко! Нема. Хто стримався? Нема. Дякую велике. Живе Білорусь! Живе! А зараз хоче сказати слово Олесь Абрамович від комітету врятування предпринимальників. Ось вся його обіцяна демократія, повага до нас, і це ж далі. Шановна громада, радий бачити вас сьогодні тут. Шмат світлих, ясних, узнеслих тварів тут. Я лічу, що сюди прийшли ті, кому коштовна свобода, хто любить волю. Воля – це великий дар Бога,
і воля потребує змагання за яе. Наш народ змагається, хоча подається, що нас не так много. Сьогодні і быцем нейкі промежкавы вынік, промежкавы результат нашей дзейнасці. Мы маем державу. Гэта великое досягнение. Есть народы ў свете, якія занадто больше, але не маюць паўнавартаснай державы. Возьмите такі народ, як курды. Зараз ён на слуху в сувязі з падзеямі у Сірыі, на Блізкім Усходзе. Але гэты народ 50 мільёнаў не мае паўнавартаснай державы. Я тут представляю комитет выратавання прадпрымальнікаў і хочу долучиться перш за ўсё до прадпрымальнікаў, якія тут ёсць. Вось Александр Макаев сказал, что он тут шмат бачыць прадпрымальнікаў. Я хочу сказать вам две речи. Первая речь, что нам погрожае аншлюз России. Беларусь может опиниться в кіпчурах России. Сярод часткі прадпрымальнікаў такая думка, две колонны об'єдналися. У России больше мягкое законодательство для бизнеса. Мітинг Это великая неправда. беларускіх палітикаў. Цікава, канешне, як палітычныя лідары у Беларусі лічаць, што неабходнай часткай любога святкавання мусіць быць мітынг, дзе яны стаяць з гукаўзмацняльнікам. А мы паспрабуем прабрацца пакуль што да маладых людзей, якія сапраўды зрабілі гэты дзень волі незвычайным. Прынамсі, раней я не бачыла такіх забаваў на дні волі. Зараз даведаемся, што гэта такое. Прыгожыя маладыя людзі, шмат хто з іх ужо вядомы нам усім. Мы шукаем пакуль што вас. Калі ласка. Што такое тут адбываецца? Мы арт-сядзіба, Титаны, Титаны, беларускасць, Алексей Сапрыкін, я Петр Клюў, літар гурта «Амплітуда смеласці». Мы прыйшлі сюды сёння святкаваць вялікі дзень, дзень незалежнасці Беларусі. Калі б не было абвяшчэння БНР, не было б ні БССР, нічога бы не было, ні Беларусі і гэтак далей. Гэта аснова, гэта фундамент сучаснай дзяржаўнасці, гэта заклікае да еднасці, гэта ніякім разе не раз'ядноўвае і не будуе нейкія стэрэатыпы негатыўныя. Мы святкуем, это цудоўнае свята, якое трэба святкаваць сем'ямі, сёння ёсць дзеці, трэба, каб кожны з дзецьмі прыходзілі. І гэта шыкоўная магчымасць адзначыць свята и отсвяткаваць. Скажите, як святкаваць дзень волі по-беларуску? По-беларуску. Давайте мы расскажем, як мы зараз, да, святкуем. Мы принесли адмысловыя фотостенды, один с пагони, другі з вершніцай, каб все ахвотныя фотаграфаваліся, рабілі на памяць сабе такія цудоўныя фотаздымачкі, самі адчулі сябе вершнікам або вершніцай. Далей мы раздаем цукеркі, стужачкі, спеўнічкі, мы спявалі беларускія песні, так, танчылі, праводзілі конкурсы. І мы хочам, каб это не ператварылася у вот звычайны палітычны мітынг, які... Нешта больше. Трэба, каб это было больше, каб это людзі ставіліся да гэтага пазітыўна. Не толькі тыя, хто прыйшлі сюды зараз, а тыя, хто выходзіць з кінотэатра, або праязджае па дарозе, або праходзіць проста міма. І вось хочацца такого пазітыўнага стаўлення да чырвона-белага сцяга, пагоні, дня волі, рады БНР і арт-сядзіб, безумоўна. Мы шли от парка Янкі Купалы, от помніка, і таму, можа быць, не заўважылі, не бачылі, што адбывалася раней. Як вы думаеце, Павел, мы з вами яшчэ пагаворым, як вы думаеце, вам удалося развесяліць людзей, зрабіць свята? І што будзеце рабіць далей, раскажыце? Ведаеце, ўсё пачынаецца з маленькага, такі маленькі крок арт-сядзібы. Я мяркую, што па цаглінцы будуецца вялікі будынак, і гэтыя свае цаглінкі сённяшнія свята мы ўнеслі. Таму што мы пачалі з такога святочнага энтэртэйменту, з рэальна пазітыўных, нейкіх яскравых, не негатыўных, што ўсё дрэнна. Будзем несці наперад, будзем несці беларускае слова. Мы носьбіты, мы будучыня, і мы вырашаем, што рабіць. Мы маладое пакаленне, для нас ужо гэта ўсё будзе, для маёй дачкі,
пускай, например, ходить в белорусскомовный садок. Это уже все будет натурально. И мы оптимистичны, потому что один, например, сябра нашей арцидзібы пераваживает 1000 пасыўных белорусов, которые не ведают, что, як и где. И мы верим, что нас и все больше и больше. Это факт. И мы будем нести от сердца белорусское слово, белорусские песни. І веру, што сённяшнім пачаткам этой акцыі мы рэальна зварушылі сэрцы беларусаў. Прынамсі гэтых некалькі тысяч, якія праходзілі побач, чулі гэтыя песні, якія мы спявалі. І гэта ўжо можа нешта чалавек сабе задаць пытанне. А што гэта? У нейкія маладыя людзі, яны не крычаць палітычныя лозунгі, яны спяваюць песні. Я веру, што наша сённяшняя акцыя арцидзібаўская такі маленькая, пакуль што маленькі. Вы захапілі эфір. Так. Дзякуй вам вялікі. Пагаворым з Павлом Белавусам. Что тут адбывалася? Мы не бачылі, на жаль. Вот прыйшлі ад парка Янка Купала. Мы пачалі, мы, можна сказаць, такі занялі час, калі ішлі людзі тыя ад помніка Купалы да пачатку асноўна. Ну, на жаль, вось многія, хто прыйшлі з намі, яны крыху пакрыўдзіліся, бо нас вельмі так жорстка выціснулі, бо мы пачалі там конкурсы праводзіць, спяваць песні, і вось хуценька нас выціснулі, забралі. Хто вас выціснули? Людзі, якія гавораць зараз. Яны не знайшлі іншую пляцовачку і месца, а выціснулі нас і не далі нам зрабіць да канца тое, што мы хацелі. Яны вельмі рэўнасна паставіліся да таго, што мы пачалі нешта самыя рабіць, нікога не папярэдзіўшы. Так, тут ужо нейкія інтрыгі адбываліся, пакуль нас не было на месцы. Што вось тое, што там гаворыцца, я не ведаю, наколькі яно прадуктыўнае і наколькі вось цікава, які эфект вось мае вось гэтыя словы, бо мы стараемся не рабіць, ну, не словы казаць, а практычныя нейкія справы. Мы арганізацыя практычных дзеянняў, там, правесці тое. Але, ну, ладно, што ж зробіш. Што далей будзеце рабіць? Пойдзеце на Бангалор, застанецеся тут? Мы вырашылі не пойдзем на Бангалор, калі шчыра сказаць, то мы да нас прыходзілі, я так кажу, людзі Статкевіча, і мы абмяркоўвалі, прапаноўвалі варыянт, давайте зробім... Это прамы эфір. Я ведаю, да, давайте зробім экшен, і ось тут пастаяць людзі не пойдзе на Бангалор, бо навошта, як шматлікія людзі жартуюць, навошта там ісці на Бангалор таптаць какашкі, да. Ну, нема сэнсу. Акцыя сканчаецца непрыгожа, безвынікова. То бок людзі прыйшлі і разбегліся. Акцыя павінна сканчацца ўздымам нейкім. І у нас была ідэя пайсці на мост праз Свіслач і разам усе стаць і стварыць такі ланцуг волі і еднасці. Там людзі трымаюць стужачкі і стаяць разам, што мы разам, мы беларусы. На жаль, нашу ідэю не падтрымалі і пабаяліся з аднаго боку і сказалі вельмі хутка, это як бы не очень. Вось у выніку людзі пойдуць на Бангалор, мы не пойдзем, мы пойдзем далей на канцэрт гурта РСП, альбо на канцэрт Гудставера, альбо на іншую культурную імпрэзу, якія сёння адбываюцца. Бо як для нас кожная акцыя павінна сканчацца пазітыўна і яскрава. А калі яна сканчаецца проста ходам кудысьці ў нікуды, як традыцыйна, то нам гэта не цікава. Дзякуй, Павел Белавус. Вы па-ранейшаму дырэктар арцидзібы? Так. Павел Белавус, дырэктар арцидзібы, мы бачым, што ёсць зусім розныя разуменні і ўяўленні пра тое, якім мусіць быць дзень волі. Павел расказаў нам гісторыю пра тое, як акцыю арцидзібы трохі выціснулі з пляцоўкі, а мітынг працягваецца. Александра, якраз, калі вы мяне чуеце, вот вы сказалі, мітынг працягваецца, а хто ў дадзены момант выступае, бо трошкі ракурс нашай камеры выйшаў з тых выступоўцаў. Распавядзіце нам все-таки, хто выступае на гэты момант. Цяпер выступае Вячаслаў Сіўчык. Зараз мы падыдзем бліжэй і пакажам вам, што менавіта адбываецца. Вы распавялі, далі слова тым, хто бачыў трошкі альтэрнатыўныя, скажем, 6 альтэрнатыўны праход гэтага свята. І, безумоўна, все гэтыя культурніцкія праекты таксама ўваходзяць у рамкі таго святкавання, якое традыцыйна адбываецца на 25 сакавіка, але ўсё-такі і мітынг палітычны, яго частка таксама застаецца пэўнай традыцыяй. І вось на дадзены момант, як вы сказалі, выступае спадар Сіўчык. 20 годов я не бачу выступае спадар Сіўчык, і я спадзяюся, наша камера паказвае, што адбываецца менавіта на палітычным мітынгу. Яны дазволілі нам наш прадзечны верцёны белы сцяг? Не. Что?
Яны пустили нашу святую мову в систему эдукации. Нет. Что? 10-миллионная нация мает хоть один университет на белорусской мове. Нет. Что? Белорусские рабочие не вынуждены подписывать контракт в рабскую систему. Так. Что? Белорусская нация мает право вырашать владу. Выбирать владу. Менять владу. Так про что революция? Как Коля Лукашенко про 20 годов крывал нами папором Москвы. Нам такая эволюция не треба. Мы хотим мирных зменов. А лишь эти мирные змены мусят быть в белорусских национальных интересах. Любой народ, в тем лику белорусский, мает универсальные правы. Мы маем право на белорусскую европейскую державу. Нам час жить уже в 21 столетии. Тому, шановне господарство, ми, як я вже казав, з Кирилянки Купали, різко відрізняємося від всіх сусідів. Завжди ми поважали закон. Это есть ментальности любого нормального белоруса. Сегодняшние влады антибелорусские, потому что они весь час дейничают незаконно, с позиции силы, опередившего от Путина, который теперь уже всесветную политику вел принцип не силы права, а права силы. Тому от меня заявников сегодняшнего дня воля. Закликаю вас идти до Риги для того, как все побачили, что белорусы мають право сами вирішати свою долю. Этот шлях наш до Риги сегодня символичный, потому что на сегодняшний момент Рига – это столица братнего нам латвийского народу, який давно знаходится под обороной Захода. И они еще совсем недавно были разом с нами в империи зла. Теперь яны домоглись европейской свободы. Давайте сегодня наша белорусская хода до Риги будет шлях до свободы, до Европы и супроть сговору любых сил за спиной белорусской нации. Бо одна сегодня оборона белорусской державы. Это вы, люди. И самое главное, как вы сами себя не подманули, бо мы мусим быть разом. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Прошу поднять руки, кто разом с организаторами «Путь до Риги», как подписали свободный европейский шлях белорусской нации. Дякую, кто стремался. Один. Кто супроть? Дякую вам, люди. Разом ми переможемо. Таким чином ми бачимо такий нечаканий поворот. Вячеслав Сівчик пропонував, як він виразився, ісці до Риги. Для Неменчуков патлумачу, што Рыга – гэта такі універсам, які якраз знаходзіцца прыблізна на палове шляху ад Акадэміі навук, дзе зараз знаходзяцца маніфестанты, да Бангалора, куды был зацверджаны афіцыйны маршрут. Таким чынам Сівчык прапанаваў ісці да Рыгі і патлумачыў, што Рыга – это сімвал еўрапейскай сталіцы, сталіцы еўрапейскай дзяржавы, якая была прынята ў еўразвяз і куды павінна імкнуцца Еўропа, імкнуцца Беларусь. З іншага боку, гэта якраз адпавядае афіцыйна зацверджанаму маршруту, толькі не да Бангалора, а недзе палова часткі. І зараз, як мы бачым, адразу было праведзена галасаванне і большасць удзельнікаў мітынга прагаласавала за гэта, але ці пойдуць сапраўды яны далей да гэтай самай Рыгі, мы зараз пабачым з нашай відэатрансляцыі. Бараніце нашу радзіму, бо зараз існуе вялікая небяспека з боку расійскай навалы. Гэтыя людзі, якія сядзяць ва ўладзе, ва Расіі, яны толькі мараць пра тое, каб захапіць нашу краіну. Гэта для іх папросту стратэгічны крок. Але мы, незалежная еўрапейская краіна,
Тому необходимо стоять до опошнього за нашу свободу. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Шановна громада, я ще раз дякую всім тим, хто долучився сьогодні до акції. Зараз виступав Євген Васькович і молодих і сталих людей, хто зібрався на цій площі. Я закликаю долучатися до громадських організацій і політичних партій. Сьогодні ми всі разом святкували День волі. Від Білоруської християнської демократії до Білоруського народного фронту. Інші організації і політичні рухи сьогодні разом з нами. Долучайтеся, і тоді на наступній акції прийде на шмат більше людей. Я закликаю зараз, пропоную Вячеслава Васильчика, зараз буде шествие, але не до Бангалора, а до Риги. Коля Риги ми спиняємося, розходимося по домам і протягуємо святкувати один одного з Днем волі. Коли ласка, шиктуємося в колону і повольно пойдем. Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Живе! Білорусь! Живе! Мы знаходимся каля кінотеатра «Кастрычнік». Толькі што скончыўся палітычны мітынг, скончыўся ён з заклікам все ж таки працягнуць шэсце, але лідары апазіцыі прынялі рашэнне павесці людзей не да Бангалор, а да Рыгі. Рыга – это універсам, які знаходзіцца у Менску, і прыблізна палова шляху да плошчы Бангалор ад кінотеатра «Кастрычнік». Там, як сказаў адзін з лідараў БХД, гаспадар Рымашэўскі, проста людзі могуць пасля гэтага разысціся па дамах. Было праведзенае нават галасаванне за тое, хто згодны скончыць святкаванне Дня волі, спыніўшыся каля універсама Рыга. Некалькі рук паднялося. Я, прабачце, маленькага росту, я не пабачыла, колькі дакладна людзей працягне, выказала жаданне сваёй рукой, прагаласаваўшы пайсці да універсама Рыга, але бачыла, што супраць не прагаласаваў ніхто. Хочеш долі лепшої, якої долі хліба, солі, чого полі, землі, волі, хліба, солі, землі. Гэта Арцядзіба. Кров'ю. А ви хто? Радує свободу. Гэта прамы эфір. Хліба, солі, землі, волі, кров'ю, потом не бить, скотом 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 не бить, скотом. Живи Беларусь, со святом Беларуси! Арцядзіба павіншавала усіх з Днем волі, са святам, праспяваўшы ім не быць скотам. Я думаю, что молодые люди застанутся тут. Дальше скороходы ланцуги вночи обливают сладом Можно вам пару слов? Не, Боком родным братом полыхает там огнища до неба, пьют яны вино, залезают хлебом, песни им поют. Старые цыганки бьют копытом бьют, а в небе мало. Кожны жадаючы можа сфотаграфавацца ў выглядзе вершніцы ці вершніка. Правду им не треба солнца, землю им багата, им весны не треба. Паназіраем за тым, як фармуецца калона. Каб ты, хлопец, спал на пячыне волі, грай, шукай. Трэба зазначыць, што калі мы дайшлі да Кастрычніка, тут ужо трошки па-іншаму сфармаваліся групы ўдзельнікаў, тут ужо шмат і партыйных сцягоў. Напрыклад, каля помніка Янкі Купалы не было сцягоў партыі АГП ці руху ці сцягоў Еўрапейскага звязу. Вот яны з'явіліся тут. Таксама ёсць сцягі прадстаўнікоў іншых рухаў. Зараз даведаемся, што гэта за група людзей. У іх ёсць
Вот цікаво, что это за птушки. Вот я не орнитолог. Зараз дрозды, видать. Где наши зарплаты, дрозды склевали. Видать, это дрозды. Есть стяги партии АГП, коли я докладно бачу. Господар Козлов. Радио Свобода у прямом эфире. Что у вас за урочистое святкование, что это за оздобление? Расскажите нам, коли ласка. Но, во-первых, у нас праздник. Во-вторых, мы поднимаем тему микрорайона Дрозды, где очень компактно живут чиновники, где, собственно говоря, это та часть Беларуси маленькая, островок, где, ну, действительно хорошо живут. Эти чиновники устроили для себя отличную жизнь. И я полагаю, раз они чиновники и таким образом жируют, да, то это за счет нас всех, всего народа. Вот поэтому мы вот и устроили такой вот небольшой. Пойдете до Риги? Конечно, мы пойдем вместе со всеми до Риги, и за Ригу, и надо будет, пойдем и на площадь Незалежности. Вы тут як представник АГП? Да, это все команда ОГП, там наша команда, городская организация. Дякую вялікі. Гэта мы назіралі, як партыя АГП збіраецца удзельнічаць у шэсці. Нават сабака гэтым разам удзельнічае. Удзельнічае ваш сабака? Хотелось бы спытаць, на гэты конт якраз хотелось бы вас спытаць, ці ёсць нейкая тая самая згода ісці да Рыгі, ну як гэта прадэманстравала галасаванне, хаця вы, як прызналіся, не вельмі бачылі ягоныя вынікі, маецца на ўвазе, ці сапраўды зараз ужо шыхтуюцца калёны, ці некаторыя людзі палічылі на гэтым сваю частку ва ўдзеле выкананым, і ўжо паход в бок Бангалора, хаця і да Рыгі, не выклікае іх такого энтузіазма. Як ваше назіранне? Віталь, я сапраўды не бачыла, колькі людзей прагаласавала за, але я дакладна бачыла, вакол мяне ніхто не прагаласаваў супраць, і я думаю, што гэта таксама адказ. Вы, відаць, таксама бачылі раней у нашай трансляцыі, што вот маладыя людзі не збіраюцца рухацца ані на Бангалор, ані на Рыгу і застануцца тут. Калі хочаце пачуць мае назіранне, маё меркаванне, я думаю, што тыя удзельнікі шэсці, якія планавалі рухацца далей на Бангалор, яны таксама пойдуць далей да Рыгі. Тыя, хто не хацеў завяршыць святкаванне Дня волі супольнае вось тут каля кінотэатра «Кастрычнік», тыя застануцца. Але мы, канешне, зараз пакажам, колькі людзей ідзе, будзе працягваць гэтае шэсце. Віталь? Так, якраз я хотел бы просить вас разом с нашим оператором зараз можна сконцентроваться на гэтым пытанні, на галаве патэнцыйнай калёны, як люди збіраюцца, фарміруюцца, і мы могли б тады разом з нашими гледачамі рабіць высновы, якая частка все-таки вырашыла працягваць свой шлях. Дзякуй вялікі, зараз нагонім галаву калоны. Дзякуй, Віталь. Таким чынам, нам трэба даведацца, колькі людзей застануцца тут, колькі сапраўды будуць рухацца далей на Бангалор. Вот глядзіце, нейкая частка людзей застаецца. Ці яны застаюцца назаўжды, ці яны проста збіраюць сваё аздабленне святочнае і пасля далучацца да калоны. Ну, пабачым пазней. Калёна сапраўды выстраілася, большая частка, пераважная частка людзей ўсё ж такі удзельнічае ў шэсці. Ёсць удзельнікі нават на роварах. Вось гэтая частка святкавання, яна сапраўды вельмі падобная на тое, што адбывалася і год таму, і 2 гады таму. Гэта дзень волі, да якога мы ўжо звыкліся. Тое самае можна сказаць і пра праваахоўныя органы. Таму што сапраўды каля кінотэатра «Кастрычнік» яны прысутнічалі ў той самай колькасці, як і ў мінулыя гады.
калі меркаваць Таким чином вы можете назирать, что все-таки, как выглядае, пераважная большасць сённяшніх удзельнікаў акцыі вырашыла працягваць яе паходам да Рыгі, гэта універсам, які знаходзіцца па вуліцы Сурганова, куды звычайна і ходзяць удзельнікі акцыі з Акадэміі навук, менавіта па шляху да Бангалора. Як бачым, зараз якраз гэтыя удзельнікі фарміруюцца на скрыжаванні праспекта і вуліцы Сурганова і адтуль пойдуць да Рыгі па сваім даволі традыцыйным шляху. Не вельмі стройнымі шэрагамі, але ўсё ж калонна рухаецца па праспекце. Тут ужо ёсць супрацоўнікі дарожна-патрульнай службы. Я іх бачу проста цяпер, яны сочаць, каб людзі не выходзілі на праезную частку. Ось вы чуеце, як скандуюць. У калённі людзі спрабуюць спяваць песні. Ось ёсць сцягі маладой Беларусі, як я ўжо казала, тут сапраўды больш відаць сімволікі, атрыбутыкі пэўных палітычных рухаў і партыяў. У галаве калоны. Чым больш мы набліжаемся да галавы калоны, тым актыўней тут ідзе шэсце. Бачите? Так, мені було 3 години, а зараз я ще... Мяркуючы па тым, што песні запяваюць маладыя людзі. Ім ареставалі. Прабачце, калі ласка, можна прайсці? Дзякуй. Прабачце. Европейская Беларусь. Что? Это Европейская Беларусь. Да, вы да. И растяжка у вас. Вы традыцыйна выходзіце. Гэта спадар Максим Вінярскі. Прабачце, калі ласка. Гэта спадар Максим Вінярскі, традыцыйны удзельнік усіх мітынгаў. Беларусь у Евразлёс! Беларусь у Евразлёс! Беларусь у Евразлёс! Маладыя людзі выступаюць за далучэнне Беларусі да Еўразі. Выступаюць за далучэнне Беларусі да Еўразвязу і скандуюць Беларусь у Еўразвяз. Ну і што там наперадзе калоны? Цяпер скандуюць «Слава Украіне». Тут ідзе такая група маладых людзей, у іх ёсць... Гэта Алесь Лагвінец. Спадар Алесь, Радыё Свабода ў прамым эфіры. Што скажаце пра гэты? Верым, можам, пераможам! Чым гэты дзень волі адрозніваецца ад усіх астатніх? Гэта свята мусіць быць аднолькавым на ўсе астатніх, гэта свята беларускага духу. Тут адрозненне, я не ведаю, можа быць, все ж таки
Дякую Богу, незалежна міліція, гэта вельмі добра. То бок, яны займаюцца тым, чым яны пакуль што. Я не маю поўнай інфармацыі, але з таго, што я бачу, яны займаюцца тым, чым мусяць займацца, гэта аховае правапарадку і бяспекі удзельнікаў. А что это за новый маршрут? Что скажете? Ну, трэба карыстацца з любой магчымасці, каб прайсціся па вуліцах гораду. Частка удзельнікаў прайшліся ад помніка Янкі Купалы да помніка да кінотэатра Кастрычніка, іншая частка хоча прайсціся да універсама Рыга, чаму б і не. Калі ёсць такая магчымасць, трэба скарыстоваць з любой магчымасці. Але было прынятае прынцыповае рашэнне, ніякіх мітынгаў на плошчы Бангалора не будзе. Мітынг адбыўся для кінотэатра Кастрычніка. Дякую вялікі. Алесь Лагвінец, Намеснік старшыні руху за свабоду. Алесь Лагвінец прадставіў сябе сам, ён намеснік старшыні руху за свабоду. А гэта мы ўжо насамрэч і дасягнулі галавы калоны, і з вуснаў Алеся Лагвінца прагучалі важныя для нас словы. Прынцыповае рашэнне арганізатараў не ісці на Бангалор, а вось гэты новы маршрут да універсама Рыга тлумачыцца тым, што карыстаюцца кожнай магчымасцю выйсці на вуліцы. Думала, што даўжэй мы будзем ісці да галавы калоны, але вот насамрэч гэта яна. Наперадзе маладыя людзі, якія нясуць расцяжку «Дзень волі», партрэты Касцюшкі, Ефрасіні Полацкай. Зараз паспрабуем ззаду падысці і спытацца, хто яны і чаму. Маладыя людзі гэта радуе свабода ў прамым эфіры. Скажыце, калі ласка, што за свята вы святкуеце? Сёння дзень утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, гэта наша нацыянальнае свята, яго павінны святкаваць усе беларусы. Як вы апынуліся ў галаве калоны? Ну, мы несем расцяжку, прадстаўляем арганізацыю «Моладзь БНФ» і вырашылі пайсці наперад з расцяжкай. А як ваше меркаванне, гэта ваш які дзень волі, які найбольш запомніўся з тых дзён волі, на якіх вы былі? Гэта першы мой дзень волі. Вельмі добрая атмасфера. Я адчуваю, што падтрымку толпы. Мне спадабалася. Дзякуй вялікім. Маладыя людзі з моладзі БНФ патлумачылі для аднаго з іх, гэта нават першы дзень волі, кажа, што яму ўсё падабаецца. Вельмі хутка мы ўжо дойдзем да універсама Рыга. Засталося літаральна некалькі хвілінаў для таго, каб афіцыйнае, напэўна, святкаванне дня волі скончылася. Удзельнічае у 6 святар. Это радуе свабоду ў прамым эфіры. Калі вы дазволіце нам задаць вам пытанне, адкажаце на них, мы будзем удзячныя. Прадстаўцеся, калі ласка, і чаму вы тут? Я раманах Викентий, Белорусская автокефальная православная церква. Вы ведаеце, што нашу царкву не дазваляюць улады не строить ни храмов, ничего не даже проводить. Нам доводится проводить службы на пахатах. Фактично мы являемся вандровной церквой на Беларуси, на своей, кажется, земли, на место своим верникам и своим святарам. Дякую вялікі. Один з удзельнікаў 6 гэта прадстаўнік аўтакефальнай беларускай царквы. Арганізацыю калоны бяруць на сябе Віталій Рымашэўскі і Вячаслаў Сіўчык. Воіны святла ўжо спяваюць проста у гукаўзмацняльнік. Маладыя людзі, якія ідуць на самым наперадзе калёны, за імі ідуць арганізатары гэтага шэсця.
полыни на пригорке за тучи рогов. Каменное сердце, ночью закон, труби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость, быстро реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, от жара стопора, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, от жара стопора, бьются до рассвета. Ну, могу зазначить, что эту песню ведаюць усе, подпевая нават Вячеслав Сіўчык. Зараз яшчэ вот з Алексеем Янукевичем не говорили. Можем оторвать вас на хвилинку. Это радио «Свобода». Мы в прамым эфире. Скажите, калі ласка, як вам гэты дзень волі? Ну, заўсёды дзень волі гэта свята, гэта ўзнёслы настрой. Сённяшні дзень не выключэнне. Конечно, хотелось бы, каб было больше людей. Но тое, что есть, тое есть. В любым выпадку, дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Я лічу, што не так уже и мало людей вышло. З улікам не вельмі добрага надвор'я. Я лічу, што не кепскай пачатак весны, паглядзім, які будзе працяг. А вы кажете, не так уже и мало. Можете оценить кольки? Ну, тяжко оценить докладно. Мы бачым, что тут некалькі тысяч, может 2-3 тысячи людей з улікам тых, хто былі на складанні кветак, тых, хто ішлі да кастрычніка, ад кастрычніка, тых, хто былі на кастрычніку. Мы бачым, что тут ёсць такая бягушка. Гэта таксама нармальна, таму што шмат моладзі, нехта паўдзельнічаў у пэўнай частцы акцыі. Мы ўдзячныя таксама арт-сядзібе, якая сваімі крэатыўнымі ідэямі прыцягнула частку моладзі. Таму я думаю, што дакладна можна казаць пра 2-3 тысячи беларусаў, якія актыўна ўзялі ўдзел у мерапрыемстве. Ну і, канешне, десяткі тысячаў бачаць. Мы бачым, некаторыя сігналяць, людзі збольшага прыхільна ставяцца да акцыі. Спадар Алексей, патлумачце, калі ласка, чаму да Рыгі вядзеце людзей? Ну, гэта такі кампрамісны, крэатыўны варыянт. Ёсць агульнае перакананне, што няма ніякага сэнсу рабіць мітынг на Бангалёры, аднак прайсці па вуліцах цэнтральных гэта, тым больш, калі акцыя дазволена, цалкам нармальна. Ну і мы вырашылі, што ёсць пэўны нейкі сімвалізм. У свой час у Рызе менавіта заключаліся дамовы перадзел свету, у тым ліку нашай часткі свету. Ну і зараз, калі мы ідзем да Рыгі, мы сімвалічна паказваем, што Рыга не мае моцы над воляй беларускага народу. Дзякуй вялікі. Алексей Янукевич быў у прамым эфіры радыё «Свобода». Мы падышлі да пешаходнага пераходу, і тут мы бачым ужо супрацоўнікі дарожна-патрульнай службы паводзяць сябе больш упэўнена і рашуча і не давяраюць удзельнікам шэсця, што яны не будуць выходзіць на праезную частку. Вот, заўважна большых, і яны не даюць людзям заходзіць. Жыве Беларусь! Таксама Алексей Янукевич патлумачыў яшчэ раз, чаму ідзем менавіта да Рыгі. Так? Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Александра, дзякуй. І хацелось бы, можа, працягнуць нашу размову з вами тым, чаму, вось, па-мойму, на гэты момант ужо ў гэтым шэсці, якое ідзе да Рыгі, няма ані Міколы Статкевіча, ані Владзіміра Некляева. Калі я не памыляюсь, пацвердзіце маё ўражанне, што гэта менавіта так. Так, это сапраўды так, і я думаю, што для нашых гледачоў это не мусіць быць сюрпрызам, таму што калі мы ішлі са спадаром Статкевічам, са спадаром Некляевым ад помніка Янкі Купалы да кастрычніка, мы задавалі ім гэтае пытанне. Мы некалькі разоў казалі, што іхнае святкаванне Дня волі сканчаецца на кастрычніку, што далей яны не пойдуць. Вот
цяпер калёна рухаецца да універсама Рыга. Это нечаканасць. Ніхто з палітыкаў да таго не гаварыў пра тое, што будзе прынятае такое рашэнне. Я б спрабавала даведацца чаму, ну вот розныя тлумачэнні, відаць галоўнае з якіх, што ёсць прынцыповасць у тым, каб не ісці па вызначаным уладамі маршруце на плошчу Бангалор. Одно пытанне, еще одно пытанне, напэўна, ў тым, што по-рознаму ацэньваецца колькасць удзельнікаў, але відавочна вы можаце ацэніць, колькі з тых людзей, якія былі на піку сённяшняй акцыі, якія падышлі да Акадэміі навук, да кінатэатра «Кастрычнік», все-таки вырашылі пайсці ў бок Рыгі. Вось колькі працэнтаў удзельнікаў зараз прымаюць удзел у шэсці, на вашу думку? Сапраўды не бяруся ацэньваць колькасць удзельнікаў, таму што калённа, вот, як мы бачым, досыць доўгая і цяпер яна ідзе. І мне здаецца, што нават тыя людзі, якія заставаліся на плошчы і было незразумела, далучацца яны ці не, яны ўсё ж такі далучыліся да гэтага шэсця. І вот гэтая калёна сапраўды немалая, але у сотнях людзей наўрад ці магу вам сказаць дакладна болей, чым прымала у шэсці ад помніка Янкі Купалы. І, можа быць, падзялюся сваім уражаннем, якое вы, магчыма, пацвердзіце, на гэты момант Дзень волі сапраўды, можа быць, больш ператвараецца вот сённяшні Дзень волі от значэння свята, а не вызначэння пратэсту. Людзі ідуць, спяваюць песні, акрамя «Жыве Беларусь, незалежнасць», нейкіх вострых палітычных лёзунгаў не гучыць, і такое, можна сказаць, свята непаслушэнства, так, па вуліцах Менску? Гэта сапраўды так. Я з вуснаў ніводнага удзельніка, простага удзельніка мітынгу не чула палітычных лозунгаў. Людзі сапраўды выказваюць сваю незадаволенасць тым, што адбываецца, тое, што ім не падабаецца ў тых дзеяннях, якія прымае беларуская ўлада. Аднак палітычныя лозунгі, палітычныя заклікі гучалі толькі з вуснаў палітыкаў, лідараў партыі, лідараў рухаў. Гэта сапраўды так, гаспадар Віталь. Так, дзякую, Александр. Працягвайце сваю напружаную, але творчую працу. Мы зараз працягваем рэпартаж з шэсця. На гэты раз яно ўжо сапраўды ідзе шэсцем да супермаркета Рыга. Вот ужо трэці светлафор збірае людзей на шэсце. І калі раней здавалася, што калённа невялікая, то цяпер відаць, што у шэсці прымае удзел значная колькасць чалавек. І калі Алексей Янукевіч казаў пра 1000-2, то, напэўна, ён не памыляўся. Вось людзі спыніліся ўжо на 4-м светлафоры. Калі у кагосьці ёсць адпаведныя веды палічыць колькасць людзей, якая праходзіць паміж светлафорамі, напэўна, у яго будзе дакладная лічба, колькі людзей прыйшло на Дзень волі. Калёна рушыць далей, і вот у другой частцы калоны ўжо вельмі шмат маладых людзей. Я таксама патлумачу тым нашым гледачам, якія не вельмі, можа быць, дасведчаныя ў менскіх вуліцах, што той самы універмаг Рыга, пра які ідзе размова, ён знаходзіцца, магчыма, у 10 хвілінаў хадзьбы ад вось гэтага месца, дзе знаходзяцца зараз дэманстранты. Такім чынам, праз 10-15 хвілін яны прыйдуць да канечнай кропкі свайго шэсця і, магчыма, як неаднаразова заявлялі все сённяшнія арганізатары акцыі, на гэтым яна і скончыцца. Па-ранейшаму вельмі папулярны рэпертуар групы Ляпіс-Трубецкой у удзельнікаў шэсця. Бадай, што не згадаю, што чула нечые іншыя песні. Грай, шукай, у снах юнацтва свае мары грай, уграй. Весны зялёнай цёплай шары грай, спявай. Добрый день, вечер. Можно перервать ваши спевы? Конечно.
Скажите, калі ласка, чаму вы прыйшлі і як вам гэта святкаванне? Я прыйшла менавіта таму, што сёння для мяне гэта свята. Вось, і каб паказаць, што ёсць яшчэ свядомыя людзі ў Беларусі. Як вам падаецца, шмат людзей прыйшло? Ну, насамрэч складана ацаніць, таму што калона трохі разарвалася, але я думаю, што так, шмат. А маршрут ісці да універсама Рыга як вам падабаецца? Ну, наконт маршрута не ведаю, што сказаць, таму што неяк у мінулым годзе Бангалор таксама не самы лепшы маршрут, але што ёсць. Дзякуй. А можете расказаць пра сябе, хто вы, чым займаецеся, адкуль вы? Студэнтка БНТУ. Вось, зараз пішу дыплом. Што цяпер студэнтаў свабодна пускаюць хадзіць на мітынгі? Ну, гэта свята. Чаму не? Дзякуй вялікі. Адна з удзельніц адказала на нашыя пытанні. Нам ужо трэба паспяшацца, паглядзець, як арганізатары мітынгу збіраюцца скончыць гэтае шэсце. Хотя, конечно, я думаю, что дачакаюцца таго, калі усе людзі, якія ідуць у калённе, дойдуць да месца заканчэння свята. Гучаць вельмі старыя ўжо лозунгі «Верым, можам, пераможам». Ось цудоўныя маладыя людзі, акрытыя адным сцягам. Можа быць, яны таксама пагодзяцца нам нешта сказаць. Добрый вечар. Гэта Радыё Свабода ў прамым эфіры. А нас прыцягнуў ваш выгляд і тое, што вы ўсе пад адным сцягам. Скажыце, калі ласка, як вам сёлетні дзень волі? Сёння цудоўна, так. Святочны настрой, цудоўнае надвор'е, шмат людзей. Чымся адрозніваецца ад папярэдніх? Ну так, здаецца, што больш людзей. Я ёсць. Так. Дзякуй вялікі. Вось дзяўчаты заўважаюць, што людзей больш, чым у папярэднія разы. Ну і, канешне, усе салідарныя ў тым, што гэты дзень, гэта сапраўднае свята. І для тых, хто сёння выйшаў на вуліцы Менску і сустракае яго, і святкуе яго разам. І для тых, напэўна, хто застаўся дома. І таксама для тых, хто глядзіць нашу трансляцыю на Радыё Свабода. Давайте же белорусскую. Великая просьба, калі ласка, вяртайце сцягі, разыходзьцеся і дайце магчымасць тым людзям, якія... Такім чынам, як вы бачыце, паводле нашай тэлетрансляцыі, сённяшняе святкаванне Дня волі, менавіта святкаванне на вуліцах, падыходзіць да канца. Літаральна праз 5-10 хвілін усе удзельнікі шэсця падыдуць да універсама Рыга, дзе, як яны абвясцілі, ўжо не будзе ніякіх мітынгаў, і яны на гэтым разыдуцца.
А мы пасля заканчэння акцыі ў нашым жывым эфіры разам з маім калегам Сергеем Навумчыкам абмеркуем вынікі сённяшняй акцыі, чым яна адрознівалася ад папярэдніх і як яна прайшла. Некая нестандартная ситуация. Расходимся, далее шести не будет, на Мангалор мы не пойдем. Мы обещали пасти дороги, мы пришли. Дякую вам, великий, со святом. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Все, от ім'я організаторів ми обіцяємо то, що сьогоднішня акція скончена. Я ще раз усім дякую. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Организаторы уже объявили, что акция сконченная. Людей вельми шмат. Шествие было массовое. Я прошу тих, хто мене чує, коли ласка, розходимося по хатах. Тому що ті, які зараз ідуть, Спадар Сіўчык не перабольшвае. Людзей сапраўды шмат, і яны зараз падыходзяць да гэтай невялікай насамрэч пляцоўкі, прыпынку грамадскага транспарта перад універсамам Рыга. Цяпер арганізатары заклікаюць людзей разыходзіцца, але вялікая частка людзей яшчэ гэтага проста не чула. Мы дороги дошли. Столицы соседней нам братней латвийской нации слава! Моладзь заініцыявала такі невялікі перформанс, хто не скача, той маскаль. Выглядае, што людзі не зусім ахвотна збіраюцца разыходзіцца. Верим! Можем! Ну, некаторыя удзельнікі шэсця, упрыгожаныя сцягамі, сапраўды сыходзяць, але адзінкавыя. Людзі проста стаяць тут і чакаюць, што будзе адбывацца далей. Великая просьба. Акция закончилась. Великий вам дякую. Коли ласка, разыходимся и живе Беларусь! Живе Беларусь! Вячеслав Сіўчык працягвае заклікаць людзей разыходзіцца. Наколькі я магу меркаваць, ніхто не сыходзіць. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Люди не хотят расходиться. Людям есть еще что сказать. Надо продолжение. Требуем продолжения банкета. Добрый день. Это Радио Свобода, в прямом эфире. Вы только что сказали, что люди не хотят разыходиться. А чему не хотят? Ну, тому что мне здаецца, что людям есть, мабуть, еще что сказать. И, здаецца, не только мне, а усім, кто здесь присутствует. Скажите у эфира Радио Свобода, что вы хотели бы сказать? Я хотел сказать, Саша, доколе людям треба волі. Живе Беларусь! Слава Україні! Дякую вялікі. Живе Беларусь! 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 Живе Беларусь!
Ну, магчыма, калонна трохі парадзела, але і сказаць, што людзі ахвотна разыходзяцца нельга. Вот просто збіраюцца групамі вялікімі і невялікімі і застаюцца на месцы. Разом і назавжди! Так? Разом і назавжди! Разом і назавжди! Разом і назавжди! Александр, я зноў подключаю вас до нашей размовы. Ведаю, что вы уже не першы год асвятляеце массовые акции, і в тым ліку і дні волі папярэднія гады. Напэўна, вы можете неяк зараз подзяліцца сваім уражаннем. Ці ёсць нейкія адрозненні, можа быць, у атмасферы, у колькасці удзельнікаў, у той же самай прысутнасці і паводзінах праваахоўных органаў? Першым сцэнар паламаў Мікалай Статкевіч, прызначыўшы новае месца сустрэчы. Гэта помнік Янку Купалу. Ну і, канешне, іншыя арганізатары гэтага свята вылучыліся і памянялі канечнае месца маршрута. Гэта універсам Рыга. І вот мы бачым, мяркуючы па тым, што людзі не хочуць разыходзіцца, яны не зусім згодныя з тым, што так адбылося. Таксама, напэўна, варта было б арганізатарам вызначыць раней, як будзе праходзіць гэтае святкаванне, чаго людзям чакаць, у які бок ісці. Таму што вот мы пагаварылі з людзьмі, яны кажуць, што яшчэ ёсць. І я бачу гэты імпет у людзей заставацца, проста пабыць разам, проста пастаяць разам, паразмаўляць. Гэта не кожны дзень такое здараецца. Пляцоўка таксама для заканчэння гэтага шэсця, ну, не самая, напэўна, лепшая, таму што месца тут мала. Калі казаць пра колькасць удзельнікаў, я пацаніла яе як досыць высокую, яна ні ў якім разе не меншая, чым было на папярэднія дні волі. Магчыма, за кошт таго, што гэта святкаванне было разбітае на такія дзве часткі, людзей прыйшло больш. Таксама адзначу сваімі ўласнымі назіраннямі, падзялюся, што у першай частцы святкавання удзельнічалі людзі, якія, відаць, гатовыя па закліку Мікалая Статкевіча і іншых палітычных лідараў далучыцца да палітычнай акцыі. А вось ужо у каля кінатэатра «Кастрычнік» гэта быў такі традыцыйны дзень волі, які мы назіралі і ў папярэднія гады. І гэта, відаць, і па удзелу, і па назіранню за ім праваахоўнымі органамі. Калі за першай часткай вось гэтага святкавання я амаль не заўважала прадстаўнікоў праваахоўных органаў, хіба што кіраўніцтва менскай міліцыі прысутнічала непасрэдна ў парку і пасля зрабіла гэты рух разам з калённай. А вось ужо каля кінатэатра «Кастрычнік» праваахоўнікаў было болей супрацоўнікаў дарожна-патрульнай службы, і гэта было звычайны дзень волі, якім мы яго ведаем. Віталь? Так, таксама мне здаецца важна і дастаткова адрозненне тое, што вось калі выйшаў, напрыклад, на волю Мікола Статкевіч, ён паставіў сабе задачу, як ён казаў неаднаразова ў інтэрв'ю, вярнуць вулічныя акцыі ў палітыку Беларусі. Ён гэта вярнуў, але аналітыкі, скажем так, адзначалі, што колькасць удзельнікаў гэтых акцый была даволі устойлівая, некалькі сотняў чалавек. І вось сёння дзень волі паказаў, што назіраецца пэўная, ну, скажем, станоўчая тэндэнцыя. Паводле розных ацэнак, але як мінімум 1500–2000 сёння прынялі ўдзел у гэтай акцыі. І вось пытанне да вас. Мы бачым, што людзі паводзяць сябе так адвольна, і страху, пачуцця няма. То, што было яшчэ, можа быць, летам, калі першыя акцыі былі, калі некалькі сотняў прыходзіла на заклік Міколы Статкевіча. Зараз, ці не памыляюся, што атмасфера намнога больш разневоленая? Віталь, не пагаджуся з вами. Усё ж такі дзень волі не зусім палітычная акцыя, не зусім пратэсная акцыя. Я год ад году назіраю, што гэта сапраўды свята. Паглядзіце, як людзі самі яго святкуюць. Можа быць, ім патрэбныя арганізатары, каб святкаваць так, як яны яго хацелі. І што да колькасці удзельнікаў? Таксама 2000 гэта традыцыйная лічба ўдзельнікаў на дзень волі. Палітычныя акцыі назбіраюць некалькі сотняў чалавек.
Дякую, Александр. Зараз наша камера знаходится у гушчы падзею, і вы можете просто сачыць за тым, як адбываецца вось на гэты момант святкавання Дня волі. А мы просто даем вам такую магчымасць без наших каментароў паглядзець за карцінкамі з вуліцы Менску. Слава Україні! Героям слава! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Таким чынам, святкаванне Дня волі на вуліцах Менску працягваецца, але гэта адбываецца ўжо на завяршальнай стадыі, і я думаю, на гэты момант мы можам ужо зрабіць нейкія першасныя высновы, і пра гэта зараз мы пагаворым з маім калегам з Прагі Сергеем Навумчыкам. Сергей, добрый вечер. Добрый вечер. Со святым еще раз, и хочу, каб мы паспрабавалі ацэніць сённяшнюю акцыю. По-вашаму, чым яна адрознівалася ад папярэдніх? Ну, конечно, самое главное – это отсутность на сёння, во всякім разе, рэпрэсіўных нейкіх захадаў з боку улады. Не было дубінак, не было спецназу, не хапалі людзей. Магчыма, потым адбудуцца нейкія суды, але вось на гэты момант менавіта так. Это одно. И другое, я сказал бы про галоўныя твары гэтай акцыі. Вот галоўныя твары якраз такі гэтай акцыі не палітычныя апазіцыйныя лідары, а моладзь. Вось моладзь 20-25гадовыя хлопцы і дзяўчаты, якія выйшлі на вуліцу. Некаторыя, я вот бачу маладыя сем'і з коляскамі. Александра Данько, наш корэспондэнт, брала інтэрв'ю. Это абсолютно, мне здаецца, может быть, не новые люди, але новость, адметнасць той, што моладзі было вельмі шмат. І сапраўды, я тут з вами, Віталь, пагажуся ў дыскусіі з Александрай, што гэта не зусім палітычнае свята. Трэцяе адрозненне, што не было з боку палітычных апазіцыйных лідараў нейкай такой выразнай, ну, некая такого выразнага стрыжня пратэснага. Я могу прыгадаць, скажем, 96 год, калі акцыя адбывалася под лозунгам не аб'яднанню Саюзу і Расіі. Тут же не было такого, ну, гэта я не ставлю ім, так сказать, у вину, просто мы констатуем нейкія адметнасці цяпер. Калі ацэньваюць акцыі, то так ці іначай, але звяртаюць увагу на колькасць удзельнікаў. Тое, што мы маем на сёння, давайте прымем лічбу 1500, это найбольшая такая верагодная, якая называецца многімі журналістамі, то як это можна параўнаць з аднаго боку з іншымі днямі волі, з другого боку з іншымі акцыямі, якія Беларусь мела, ну, за апошнія месяцы? Ну, калі мы будзем параўноўваць з сярэдзіны 90-х гадоў, з 96-м годам, то уже самым тады, на шэсці на плошчы перад оперным тэатрам выйшла па розных ацэнках ад 30 до 40 тысяч чалавек. Конечно, вот тое, што сёння было, гэта здавалася б несумяральнае, але
трэба таксама глядзець на кантэкст, на час. Увогуле, ведаеце, калі вось я чую, што вот выйшла там не так шмат, там не паўмільёна і гэтак далей, я прыгадываю аксамітную рэвалюцыю ў Празе, у Чэхіі ў 89 годзе. На вуліцы Прагі тады нават не выйшла 1% насельніцтва. Гэта было недзе 100-120 тысяч студэнтаў на Васлаўскай намесці ў Празе. Але вот менавіта гэтыя людзі і зрабілі аксамітную рэвалюцыю. Заўсёды вырашае актыўная меншасць. Вот па маіх адчуваннях я назіраў усе гэтыя 2,5 гадзіны, амаль 3 гадзіны трансляцыі. Па маіх адчуваннях вот якраз такі асабліва я падкрэсліваю моладзь. Гэта людзі з такім пасылам актыўным, пасылам да дзеяння. І гэта, безумоўна, дае пэўны аптымізм тым, хто спадзяецца на нейкія перамены не з адміністрацыі прэзідэнта, а вось так, як найбольш перамены могуць адбывацца найбольш так трывала і надзейна, гэта перамены, конечно, знізу. Вот я магу выказаць такі прагноз, часам гавораць аналітыкі, спрачаюцца, вот хто можа вывесці людзей на вуліцы, хто выйдзе, там трактор на завод, масцы, там хтосьці яшчэ, ці прадпрымальнікі. Вось мне здаецца, я магу і памыліцца, і не кажу, што гэта адбудзецца сёння, ці нават у гэтым годзе, але мне здаецца, што ўсё ж такі вось перамены ў Беларусі найперш зробіць моладзь. Дарэчы, пра ўлады, калі вы ўжо іх узгадалі, то зараз шмат кажуць пра лібералізацыю, пэўную двукоссі ці без двукоссі ўнутранага жыцця ў Беларусі, пра збліжэнне пэўных ідэалагічных пазіцый у афіцыйнай прапаганды і гэтак далей. І тады, натуральна, паўстае пытанне, чаму б уладам не прыняць хоць пэўнай ступені дзень волі, не зрабіць пару сюжэтаў, рэпартажаў на беларускім тэлебачанні, перадачу. Я ўжо не кажу пра нейкі ўрачысты канцэрт, гэта не 93 год, но хаця б малейшае збліжэнне магло быць, чаму яны гэтага ўсё-такі не робяць пакуль што? Віталь, я прыхільнік таго падыходу, што тое, што зараз называецца лібералізацыяй, гэта не што іншае, як гульня з Захадам, прычым я не выключаю, што падказаная афіцыйнаму Менску самім Захадам, самім Брусэлем. Вось вы адпусціце крыху лейкі, вот ведаеце, не трэба садзіць, штрафуйце, можете штрафаваць. Ва ўсім свеце там бачым, як штрафуюць, але не трэба, значыць, садзіць, не бейце іх дубінкамі і гэтак далей. Вот это, калі так казаць вобразна, гэта не ідзе ад сэрца Лукашэнкі. Лукашенко не ёсць чалавекам беларускай нацыянальнай ментальнасці. Гэта той самы Лукашенко, якім ён быў у 91-м, 94-м годзе. Гэта, ў прынцыпе, прарасейскі палітык, які, так, вымушаны трымацца пакуль што за ўладу, бо гэта дае ім пэўныя гаранты. Але я паўтару тое, што казаў ужо 1000 разоў. Калі б сёння Лукашэнку прапанавалі пасаду ў Крамлі, нумар 1, прэзідэнта Расіі, але пры умове ўваходжання Беларусі ў Расію, я абсалютна не сумняюся, што ён імгненна пагадзіўся. Таму, а калі ўжо казаць пра нейкія іншыя там аспекты, то пра ягонае атачэнне, бачыце, дзень утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі гэта сапраўды вялізнае свята, гэта крыніца беларускай дзяржаўнасці, во всякім разе ў 20-м стагоддзі. Яны, улады, ніколі не адзначаюць, скажем, 25 жніўня 91-го года, абвяшчэння незалежнасці. Яны паліваюць брудам падпісання віскулёўскіх пагадненняў, якое канстатавала распад Савецкага Саюза. Між іншым, я падкрэслю, што часам памылкова кажуць, што Беларусь утварылася, стала незалежнай у выніку распаду СССР. Не. Гэта СССР распаўся як вынік абвяшчэння незалежнасці Украіны, Беларусію і іншымі, так сказаць, краінамі. Словом, само па сабе гэта цалкам супярэчыць з гэтым ідэалагемам, якія насаджаюць з адміністрацыі прэзідэнта. Таму, конечно, яны не будуць святкаваць абсалютна дзень волі ніколі. І менавіта на грамадстве, на грамадскіх лідарах, вось мы сёння бачылі выступы арт-сядзібы,
на палітычных лідарах, на інтэлігенцыі, у тым ліку на творчай, на навуковай, і будзе ляжаць вось гэты цяжар перазахаваць гэтыя ідэалы 25 сакавіка, данесці іх да новых пакаленняў, хаця ў школе, я ўяўляю, што там гавораць у школе пра гэтыя падзеі. І вось я ўсё ж такі скажу, што вось гэтыя маладыя твары, завяршу тым, што вот гэтыя маладыя твары сёння на вуліцах Менску, ну, асабліва вот для мяне, ва всякім разе, ну, такі асцярожны аптымізм далі. Дякую, Сергей. На осторожном оптимизме мы и закончим нашу размову с моим коллегом с Праги Сергеем Наумчиком. Мы обмерковывали з ім асаблівасці сённяшняго святкавання Дня волі. Ну а цяпер, паколькі гэта самае святкаванне яшчэ не закончылася, мы зноў вяртаемся да нашай тэлетрансляцыі з вуліцаў Менску. На гэты раз каля універмага Рыга, дзе тыя ўдзельнікі, якія яшчэ не хочуць разыходзіцца, працягваюць святкаваць Дзень волі. Так, Віталь, сапраўды застаецца некалькі десяткаў чалавек, якія не разыходзяцца і сабраліся ў такое імправізаванае кола. Мы можам яго пабачыць, яны яшчэ трымаюць сцягі, спяваюць песні, выкрикваюць свае крычалкі. І гэта пераважна вельмі маладыя людзі, ну ці проста маладыя людзі. Да іх далучаюцца яшчэ. Застаюцца тут арганізатары, якія просто перасоўваюцца ад групы да групы. Дарэчы, гэтая група не адна. Вот просто за нами ёсць яшчэ адна група. Яшчэ не сышлі журналісты, таксама хочуць дачакацца таго, што будзе адбывацца. Ну і, канешне, я таксама хочу падзяліцца сваімі асабістымі ўражаннямі. Ведаеце, няма нічога больш сумнага, як бачыць, калі згартаюць вялікі чырвона-белы сцяг і хаваюць яго у торбу, заплечнік, і калі сыходзяць са свята. Хочацца павіншаваць усіх з гэтым днём. Ён быў сапраўды, і надвор'е нам паспрыяла, ён быў сонечным, ён быў цёплым, людзей прыйшло шмат. Відаць, 1500-2000 чалавек, як звычайна мы маем Дні волі. Былі тут і песні, былі і лозунгі, былі разам з людзьмі беларускія палітыкі. І на гэтым, відаць, мы нашу трансляцыю скончым. Дзень волі 25 сакавіка 2016 года быў адзначаны у Менску шэсцем па вуліцах горада, мітынгамі, нават не адным мітынгам, і тым, што некалькі сотняў беларусаў сабраліся разам, каб яго адсвяткаваць. Гэта была Радыё Свабода, наша прамая трансляцыя. Дякую, Александра. Мне не застаецца нічога, як павіншаваць вас з вельмі удалай, як мне здаецца, і творчай працай на сённяшнім Дне волі. А нашым слухачам і чытачам і гледачам нашай тэлетрансляцыі скажу, што мы пакуль не адключаемся, пакуль людзі застаюцца на менскіх вуліцах. Вы можете па-ранейшаму глядзець нашу тэлетрансляцыю. Ну а за навінамі, за тым, што адбываецца, таксама за фотарэпартажам, за відэарэпартажам, вы можете сачыць на нашым сайце свабода.орг, у нашым фармаце у Фейсбуку, а таксама на нашым канале на Ютубе. Кто не скажет, той москаль! Кто не скажет, той москаль!
Свободу!
Свободу, надеюсь, Савченко! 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 Живе! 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 Беларусь! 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 Не давайте чужинцями быть, хай чуюся в сердце ножами, обратимой сторонцы борись, мать родная, мать Украина, не устишится этой гибой, ветровачный прими своего сына, за тебе я умерти дозволь. Бейте сердце, бейте ножами, не давайте чужинцами быть, хай чуюся в сердце ножами, обратимой сторонцы борись, мать родная, мать Украина, не устишится этой гибой, ты права, ты прими своего сына, за тебе я умер дозволь. Все рятусь і рятуються, як коні, сребна зброя й далеко гремять, стародавней крымской погони, не разбить, не спылить, не сломать, стародавней крымской погони, не разбить, не спылить, не сломать. Выше стремится. Как любить Беларусь, нашу милую маму, треба в розных краях побывать. Зразумеешь тады, что и все не учора, наше место на трохи так. Эй, ла-ла-ла-лай, не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, не чакай, ты не чакай. Москаль! Кто не скачет, той москаль! Эй! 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 Кто не скачет, той москаль! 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 Эй! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Живе Беларусь! Живе! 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 Какая-то шмара, которая прямо... Ты не шагай! Ты не шагай! Таким чином, шановні глядачі, шановні слухачі Радіо Свобода, ми заканчиваем нашу працу на День волі. Сёння цягам амаль 4 гадзінаў мы асвятлялі вам усе вулічныя падзеі, звязаныя са святкаваннем Дня Беларускай Народнай Рэспублікі. Вы маглі сачыць за намі і на сайце свобода.орг, і на нашым канале у YouTube, і на нашым канале у Фейсбуку. Мы заўсёды будзем імкнуцца пры ўсіх важных падзеях
надзеях даваць вам максімальна поўную інфармацыю як з беларускіх вуліц, так і з любого іншага месца, дзе адбываюцца важныя падзеі. Заставайцеся са свабодай. Для вас сёння працаваў Віталь Цыганкоў.